Вітаю всех! Зноў з вами я, Эш або Беляш, як вам падабаецца, і мы працягваем гуляць у Death Stranding. Вось. Як звычайна, гуляем павольна на максімальнай складанасці. Вось, мабыць, будзе сёння больш сюжэту, но хутчэй усяго, як звычайна. Сімулятар аўталаўкі і вось гэтае вось усё. Хоць мы ўжо, мне здаецца, падышлі да такога сюжэтнага моманту. Або не. Ну, паглядзім. Куды прыйдзем сёння. Окей. Так, ну мы тут усё зрабілі, пачыталі. Нам прыйшло паведамленне. Зноў дзедок піша. Только мы повернулись в гульню, опять гэты дзедок. Ну ладно. І зноў пра краіны, гэта лайно. Лібертарыянец ён, карацей. Давай я тебе распавяду пра старыя часы, калі Злучаныя Штаты Амерыкі былі жывыя і ўсё было добра. Ну, карацей, да катаклізму. У нас быў прэзідэнт, якой гаварыў, што ён усё пачыніць, каб пабудаваць на мяжы муру, якая будзе абараняць людзей. А ведаеш, дзе я нарадзіўся? На том баку гэтай мяжы. Вось дзе. І калі б яна пабудавалась, тады я быў бы адрэзан ад сваіх сваякоў, ад сваіх сяброў, ад усіх, каго я там залішыў, калі я перайшоў мяжу. Краіна свабодных у дупу маю. Свабодных толькі для некаторых, магчыма. І вось я падумаў, тое, што я эмігрант, калі штосьці здарыцца, быў бы я першым у іх спісе на дапамогу. Быў бы я ўвогуле ў гэтым спісе. Ну і відавочна адказам было лайно. Не, нічога. Так што я падумаю, што я павінен упершыню дбаць пра сябе, пабудаваць сябе бункер і падрыхтавацца да жыцця у выпадку катастрофы. І ведаеш, што здарылася далей? Так, Стрэндзінг. Катаклізм. Мяжы, краіны, дзяржавы, гэта ўсё лайно. Як мінімум так было тады, калі гэта ўсё здарылася. Ну і магчыма, так і зараз і будзе. Ну калі ты сапраўды верыш у сваё хіральнае сеціва, якое можа прыяднаць всех людзей, аб'яднаць іх разам, нягледзячы на ніякія муры, якія паміж імі, тады распастраняй яе, распаўсюджвай. Ну цябе лепей упэўніцца ў тым, чалавек у вас роўны. Вось. Толькі тады ты можаш іх запытваць, ну, што кожны удзельнік вашага сеціга будзе нараўне. Толькі тады ты можаш іх запытваць, даяднацца да яго. Гэта такой сацыяльны кантракт. І ніколі не забывайся пра яго. Я гатовы рыскнуць з вамі, з вашай арганізацыяй Bridges, но не таму, што я веру у вашу мару, у ваши ідэалы, но проста таму, што мне хочацца, каб гэта было праўдай. Не падведзіце мяне зноў. Вось так вось.
Так, ну мы тут все зарабілі, так што ідём на гэтую. Працягваць нашы падарожжа. Ура! Зарядзілі мотоцикл. Бачите, ну мне зараз мало этих частинок. Ой, я випадково. Я думала, я змогу виключити. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Давайте. До детка я все равно не пойду. Так, повернуться до центра дистрибуції або сюди пойти далее по сюжете. Ну, ён намагаецца. Вітаю, патата. Ён намагаецца, і гэта, я лічу, самае галоўнае, што ён і мне падабаецца, што ён сапраўды намагаецца ўнікнуць, то бок ён задае пытанне. Ён не проста такой ай пофіг і скіпае кат-сцэны, ну як бы. Так што гэта галоўнае. І насамрэч, мабыць, калі б я таму што гэта зараз не мой першы раз праходжання гэтай гульні, я праходзіла на рэлізе, ну так ужо 5 гадоў прайшло, но ўсё роўна. Я плюс-мінус знаёма з усімі тут канцэптамі і менюшкамі, ну і ўвогуле я ў японскія гульні гуляю. Вось. А так, магчыма, калі б я тут упершыню сама праходзіла, я б сама таксама тут сидела, чо, дзе і куды націскаць. Ну і насамрэч гэта ж эксклюзіўны кансольны эксклюзіў гульня была, то бок яна, мне здаецца, упершыню для геймпадаў зроблена. Дарэчы, патата, што думаеш, ідём па сайду або па сюжэце? Як скажаш, так і зробім. Па сайду гэта грынт? Ну, гэта... Не, гэта тут насамрэч па сайду, гэта зараз такой добры сайт, тут могуць даць штосьці добрае за яго, якую-нибудь схему на новы транспарт, або там много, або апгрэйд чагосьці, то бок гэта такой. Гэта зараз добры павінен быць сайт. Ну, тады. І заодно тады зараз возьмем адсюль ресурсы. That container is filled with pressurized bog. If it breaks, the gas will begin to leak out, which is bad news for you and anyone near you. Therefore, it's imperative you keep this cargo in good condition. Pack some extra repair spray just to be sure. In case you're wondering, bog is vital to the work of our R&D division. Deliver it safely and you might end up contributing to the creation of some new equipment for yourself. Тут зараз такі крохкі груз у нас будзе. І яго трэба абярэжна з ім быць. Мабыць, мы тады нават пойдзем по гэтаму. А чаму я не здала для гэтай вайны? Так. Гэта тады
сюды здаём. Гэта зараз тут залішам. Гэта мне таксама не патрэбна. Так. Ну вось, я же дзедку вось аддала на іншую дастаўку. Так, ну тут заадно яшчэ ў гэтае же месца вось гэтую дастаўку возьмем. У Лейкнот далёка так ехаць. Ладно. Там у нас пабудована шаша, так что ўсё ж таки поедем на гэтым, на байке, потому что по-іншаму мы просто не довезем. Вітаю, Тhinker. Ой, зараз я зачинила тут чатик у себе. Тын-тын. Нагадываю, у нас повольное проходжение, мы никуда не спешаемся. Куды Uber Eats сьогодні доставляє? Ми зараз ми тут вирішили обережненько. Ми тут зараз вирішили немного по сайдам, то бок зараз ми немного назад оставим. Вось не спешаемся, а пицца потом холодная. Ой, только тут гэтые подшвары. Зараз мы тихонько, спокойненько их объедем. Ой, я прям тут. Прям куда я хотела ехать. Тут шосейка. Треба было взять ресурсы. Ой, блин, треба было отсюда взять ресурсы и побудовать вот тут шашу. Не забыла. Металлчики. Тут уже будують. Кристалли хоть капец 3000. О, сколько тут много. И что тут? О, сколько там этих. Ну, будем тогда объезжать, что робить. Все, поехали.
Наша глубиня вяліся. Stretch and relax. Ну все, едем. Объезд. Sam, you've got a broken container spewing bog as we speak. Patch the leak with repair spray, or get to the nearest timefall shelter ASAP. If neither is an option, time it to your destination. Где? Staff there should be able to deal with it. Нет! Мой груз! Мой груз! Пипец. Так, все, загружаем. Где, блин, где спрей? Я зараз помру. Так, у нас тут заховалось. Угу. Это было... Пробач. Так, знову даем дзітка. Что здарылася? У нас вось той груз, якой мы несли на себе, ён быў хрупкі, і там был якосьці газ. Вось. І з-за таго, што я, па-першае, была доўга пад дажджом, і ён і раз'ядае ўсё, кантэйнер павредзіўся і пачаў газ гэта выходзіць. І мне сказалі хутка, што мне трэба альбо пачыніць, або выйсці з дажджа, вось, ну, або знайсці там пячору якую-нибудь, вось гэтае вось всё. Я з-за таго, што я яшчэ больш пачала актыўней ехаць на матацыкле, я упала ў воду, утапіла матацыкл, утапіла весь груз, пабегла ратаваць груз, забыўшы, што ў мяне газ ідзе са спіны з гэтага грузу. Выгрузіла ўсё, пакуль я шукала спрэй, якой чыніць вось гэтае вось всё, ён надышаўся газам і ўсё. Гейм-овер. Ну, карацей, гэтым трэба займацца, калі я зараз не на дастаўкі. Калі я на дастаўкі, мне трэба хутка гэта праехаць гэтую зону зараз. І ўсё. Правда, не ведаю, як бы тут так аб'ехаць гэты дождь. Ну, карацей, тут ёсць сэнс пахадзіць зараз па сайдам, пабудаваць шашу дасюда. І ўсё, і проста ездзіць над гэтымі всеми пачварамі без праблем. Ну, вон, вось я гэта аб'еду, паспрабую аб'ехаць і поедем по мостикам, потому что, правда, тут вода. Ну, або тады трэба было взять з сабой штосьці, пабудаваць вось тут мост. Хаця, мабыць, мы да таго зараз доедзем. Потому что я не хочу в эту воду вставаться. Яна выглядае мелкой, но
Максим я не ніякий. Ось. Добрые люди тут уже набудовали мостов, так что будем користатися. Ой, это генераторчик. Так, ну все, я по этому берегу зараз просто поеду. Когда там можно там проехать, ну ладно. О, ось тут ще частка шаши, бачите? Ну, давайте сюди тогда зараз. Ось это. Ресурсы наши отдадим. Что у нас тут есть? Ну все, не будем тут под дождем чилить долго. Блин. Ой, знову разъел дождь. If neither is an option, then double time it to your destination. Staff there should be able to deal with it. Уже близко, так что я попробую просто зараз хутка. Нет. У меня уже пландренно, так что... О, дощ скончився, добре. Ну, все равно треба починити. Фух. Добре. Ну, заодно їх це зараз починю. Ось мені і ліпі. Інше питання, як по гэтых камнях тут зараз проехать? Лайно. Повертаемся. Чему тут можно объехать? А. Ну. О, ось тут. Ай. О, все ще тут. Грузовик. Зараз туди наєм поїдемо. Угу, дякую, патата. Everything all right, Zep? Угу. Looks good as new. My hat's off to you.
рампа, гэты трамплін. Окей. Ой, колеры для гэтых, для транспорту. І яшчэ адзін аўтаматычны бот для аўтадастаўкі. А, і вось гэты дайшоў. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further. Перапрацоўваем выкарыстаную бутэльку. Так, ботикам можна штосьці даставіць. Давайте сюды пойдзе. Thank you for your contribution. Так. Зараз нам трэба у Лейкнот Сіці, но спачатку. Тут штосьці ёсць? Ёсць. Матэрыяла. Па-добраму трэба зараз выйсці, паглядзець, сколькі трэба матэрыялаў для вось гэтай шашы і взяць роўна столькі, сколькі трэба. Зараз хутка зробім гэта. Ось тут. Ага, бачу. Трэба 620 металла і 340 гэтага керамікі. І яшчэ там 200 з чым-то частинок. Так, я забыла. Выпишите. Так, зноў, прабачце. Так, 620, 340. 620, 340. 620, 340. Sam Porter Bridges. Кристаллов не хватит. Так, 620. 600. Ну, 50. А, 320 или 2 по 160, или 160. А, ладно, возьму вот так и вот так. Да, тут близко.
Чё? Ладно. Штось у меня дрэнна з матэматыкай. Так, вітаю, Яск. Тут все материалы есть. Не хапае толькі хералія. Ну гэта потым. Тады мы зараз едем назад. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Weapons restrictions lifted. Мне гэта напужала, гэта я гаварама. Уф. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Decontaminating suits. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Зараз перакладём. Ага. Сюды. Па-першае. Так. Ну, гэта нам па дароге будзе. І гэта таксама. The jump ramp schematic has been added to your PCC. These ramps harness the power of chiral crystals to propel you high into the air. You can use them while driving, or on foot, or even when riding a floating carrier. Трампліны нас, карацей, выстрэліваюць уверх. Так, ну гараж нам не патрэбен. Так, тут нават месца яшчэ ёсць. Зараз тады яшчэ сюды загрузім матэрыялы. Блин, я просто хвалюсь брать 1000 металлов, потому что тут у меня уже частково я материалы зливала. Цікаво, я могу поглядеть на мапе, сколько треба? Вось тут вось я дабудавала до сюда шашу, вось тут вось дзесьці я ўжо... Вось тут вось я уже металлы аддавала. Бачна. Тут патрэбна 600... Не 600, 710 металлаў і 660 керамікі. Окей. А далей шаша тут ідзе вось так, вось так. Карацей, яна вось так вось абходзе мяне. Так, сколько я забыла? 710, 660. Окей, возьмем зараз. Угу. Керамики не хватит. Окей. Металлов больше беру на усялякий выпадок. Капотом яшчэ хапіла.
А, не, я ж на... Не знаю, там много взяла. Где я? Так, а в траке у нас хопить, так? Металл. Не, а чому ми... А ні, хопить, все добре. Як это все так организовать, как бы все поместилось? Так. Ну, плюс-минус. Штось атрымалось. Но тогда мотоцикл мы залишаем тут и потом на ім поедем. И он тут будет тусить весь этот час. Beginning scan. Have a pleasant journey. Сподіваюся, нигде не заглохну. Weapons restrictions lifted. До речі, тут треба мост вибирати. Ось тут ось прям. Тут хтось дропнув речі. I wonder if anyone's watching. Так. Угу, ось мы доехали. Калі ласка, ша. А, у меня же не хопить кришталу.
Чакайце. Вось гэта і вось гэта. І вось ужо пачынаецца тая шаша, якую я пабудавала. Мы праедем. Прабач, лесвіца. Ну и тут сколько тут закинутых этих байков, капец. Все, мы едем. Еще закинутый байк. Have a pleasant journey. Генератор чист. Someone's out here. Скину сюди. Так само металом. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Hey, Zed. Wow. Стоит, все добро, в добром стане. Ну что, Зорочка? Ура! І можна тепер у яго бункеры тут адпачываць. Just so you know, I've put something aside for you. Maybe you could use it more than me. Go ahead. Там. Seeing you in Дякую. action gives me hope. Keep it up, Sam. Good work. New order. Не. Так, можно взять. Не. Order assigned. І, до речі, возьмем матеріальчики. Чудовно. Все поместилось.
дальше. Все. Weapons restrictions lifted. 81-й грузовик. Там. Что, все, едем. Я хоть сбегаю. За крыштами. Пойдем. Come on, let's roll. Нам кераміка треба. Надеюсь, у меня есть место? Ну, вот там повинно быть место. Тыц. Есть. Ты кто? А ты кто? Бачите, тут раскидывают. Я твой хейтер, и что ты тут робишь? Хейтеров сюда не запрошали. Пришел хейтить. Ну вот что вот это тебе. Тыц. Все, мы больше не будем спиняться ни на во что. Почему? Ну чему? Все, у меня уже не момент. Пробачьте металлы. Потому что я злые. А с чего ты это взял? Что ты злые?
він? А, ось вони тут. Бачу. Begin next round. Scanning bridges ID. Verifying ID. Welcome to Lake Knot City. Proceed to distribution center. Окей. Керамики лежала. Well, pleasant Sam Porter Bridges. Hey, Sam. Good to see you. The legend does it again. Everything looks to be in perfect Да, condition. як завсёди. Thank you, Sam. Until the next delivery, then. Stay safe. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Не. Ну, гэта можна взять, якраз нам по шляху будзе, на нашым шляху. Тыц, і загрузім гэта ўсё зараз у трак. Order assigned. І яшчэ... Sam, we've received some cargo you entrusted to another porter. Assuming you didn't just lose it. You can collect it from the share locker if you like. Хтосьці даставіў? Ага. А чаго студзень, лютый, сакавік, красавік і тільки май залишыўся май? Гэта штосьці там з грыгарыянскім календаром, наколькі я ведаю. Ну, насамрэч, май, травень. Вось, па Тарашкевіцы. Так што мы намагаемся выкарыстоўваць травень. Но май таксама. Нічога дрэннага ў маі няма. Май уже адмінілі. Так. О, круто, можна да матацыкла яшчэ тележку прышабачыць. З гэтага року гэта студзень 2. Я гэтага не гаварыла. Always a pleasure. Good work. New order Так. available. Please access delivery terminal for further information. Дарэчы, што тут так няма ўжо месца, што нічога сюды не памесціцца больш? Ну, напрыклад...
Нічога, капец. Ну все, тогда поехали, потому что у нас места нема. Я хотела там забрать керамику, у нас нема места. Нас тут так загрузили просто по полной. Ой, давайте только зараз я тут заберу. Криштали. Угу. Ой, ну сколько тут усяго. Зараз будем туды-сюды ездить. Сюды, туды, потому что тут вельмі много материалов. А я не ведаю, сколько ему годов, пробач, Коля. Ну, я маю на увазі, что я ведаю прикладно, но я докладно не ведаю, якого ён там года. Ну, по-моему, ён докладно ўжо ў гэтым стагоддзі, а я ў мінулым стагоддзі. Я гэтай. Мінуластагоднішні хлеб. Weapons restrictions lifted. Ой, охидно, сколько тут бежит, просто никто не бярэ матэрыялаў для дорог. А мне прям туды трэба далёка перэцца, гэта зараз все загрузіць, і потым, мабыць, павернемся сюды, там што тут куча матэрыялаў. Туды-сюды зараз па гэтай будзем ездзіць. Люсі, спынись. Спыні свой гэтай toxic behavior. Мы едем. Сподіваюсь, что приедем. А мы же зараз добудуємо шашу. Оце. Може, змінник який? Злий глядач? Люси Севен Хейт? А Вел что тогда означает? Великие? Блин, мне дрэнная новина. Гэты трак ужо ў дрэнным стане. І спрэй, мне здаецца, яго не пачыніць. Велоцираптор. Кто так оставляет просто посередине? Тут же люди ездят. Або велосипед. Не ровер. Не шедший, что-то в этом. Нет, стоп, что? What can't you do? Ну что, дамы и господа... блин. Тут не хапаем яшчэ матэрыялу. Я думала, мне зараз сюды дакінуць гэтых. Вось гэтых вось. Крышталы і ўсё. Прабачце. Не будзе у нас тут гэтага.
Ну гэта ж кераміка для місіі. Або ні, або я магу зараз... Я магу? Давайте спачатку ось так зробимо. Зараз я пагляджу, ёсць ли у нас кераміка, якую можна... Ёсць! Ёсць! Ура! Зараз тады дабудуем. Пуньк і пуньк. Думаеш, у мяне няма двух колаў і педалю з цэпам? Магчыма, і ёсць. Ну, чым ты тады зараз печатаеш? Боже, які кайф. Які кайф. Ура. Дорога. Педалями. Ну, яны трапляюць па кожнай літары. Штосьці я ў гэтым не ўпэўнена. І уже хтосьці тут засраў. Прабачце. Кинул свой мотик, ну камон. До речі. Ось гэта вось тут вось. Ось тут вось, так? Так, так, так. Так. Ура! Это я вообще-то хейтер. Мы як гэта, мы притягиваемся один до одного, так что... О, блин. Такая маленькая. А по тому боку тады, что калі... Я думала, тут яна пойдзе туды, а там что за шаша тады? Ну-ка... Это с того боку можно было... Это а-ля МКАД, кольцовость такое у нас тут. Что за хейтерский магнетизм? Ну, я не ведаю, но трэба вывучаць гэта тады. Гэты феномен. Your body's aching after carrying all that. Не, я привезла все. У грузовику. Так. Почекайте. Не, мне потрібно. Хотя...
Так, зараз знову ботика накеруємо. Іди з Богом. Правда, там шаша поки не побудована, так що тобі прийдеться просто усё гэта ісці. Ну ладно. Так, я думаю, ми зараз адпачнём немного. Я зраблю невеличкі перапынак і працягнем. Тыц, тыц. Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity. Так, я повернулась. Мы тут пакуль выканалі ўсё, што трэба. Ой, гэты хлопец 5 хвілін спакойна пасядзець не можа. Ну вось. П'ём зазорку. Дозорок. Угу. А гэта штосьці дасць? Крыптабіётікі.
Что, Бибик-то тут? Что? Отвернулся от нас? Не хочет на нас глядеть? Окей. Ну так. Нам напужать хотят. Намагаются. Bo. Так, тут новый колер. Угу. Именно линзы можно теперь изменить. Окей. Будем ведать. Так, ну что, терминал. Ну, дед не написал. Часы надрукаванай ядзернай зброі ад крафтсмена. У меня раней был сябар по бункеру, немного старэй за мяне. Ён заўсёды гаварыў пра старыя часы до катаклізму. 3D друкаванне тады было на піке папулярнасці і гэтая тэхналогія выкарыстоўвалась, каб друкаваць амаль усё, што можна прыдумаць. Нават ужо пачалі друкаваць і такія больш складныя рэчы. Ну і, канешне, недоўга заняло да таго часу, калі першую зброю пачалі друкаваць. Усё, што патрэбна, проста схемы і ўсё. І ты сам мог надрукаваць сябе пісталет, напрыклад. Спачатку людзі на гэта не заўважылі, увагу не абращалі, думалі, што проста гэта дзеці з новымі тэхналогіямі балуюцца. Но на гэтым усё не спынілася. Надрукаваная зброя пачалі друкаваць бомбы, карацей, а надрукованыя бомбы перайшлі ўжо у наступную стадыю надрукованых ядзерных бомб. Відавочна, нелегальна гэта ўсё робіцца, но дзяржава нічога не магла зрабіць, каб гэта спыніць. Ты не ведаеш, у каго можа быць наступная ядзерка. І калі ты гэтага не ведаеш, ну і ты як дзяржава або нават маленькая супольнасць, то ты пачынаеш сам свой друкаваць, таму што калі ў суседа яна можа быць, то і відавочна цябе таксама трэба яе мець. Раней так людзі думалі. Узаемнае знішчэнне для кожнага чэснага грамадзяніна. Людзі бачылі ворагаў везде: тэрарысты, гэтыя шпіёны і ўсё іншае. А потым здарыўся выбух Death Stranding, нічога не меў у гэтым, ніяк не меў дачынення да гэтай ядзернай зброі, відавочна.
но людзі хутка пачалі паніка распрастранілася, людзі пачалі панікаваць і думаць, што гэта іх бамбяць іншыя. І все падумалі, што гэта тэрарысты. А вы бы не падумалі? Ну і напрыканцы ўсяго гэты стары, ён не хацеў нічога мець общего з іншымі людзьмі. Ён проста хацеў зачыніцца ад усіх у сваім бункеры і каб яго залішылі аднаго. Ён быў напужаны, увесь яго досвед прывёл яго да вось гэтай мыслі, што у свеце все прагнуць зброю і везде зброя. Ну і можна пабачыць, адкуль ён да гэтага прыйшоў, думаючы, што грамадства і дзяржава яны павінны былі ў такіх умовах проста знішчыцца самі рана ці позна. Но я больш аптыміст. Пакуль мы памятаем памылкі мінулага, мы зможам пабудаваць лепшую будучыню. Я веру, што мы можам прадотвраціць наступны выбух. Тое, што я намагаюсь тут сказаць, што проста ведай рыскі і што я ведаю все рыскі, но я ўсё ж такі хачу паспрабаваць вось гэтую зацею з UCA, новым США. Ты мяне натхніў. Я выбачаюсь, моё последняе паведомленне гучала як быццам я тут у негатыў, Спадзяюся, ўсё гэта натхненне прыйшло ад таго, што наконец запрацаваў бот-дастаўшчык. Магчыма, я гэта не паказваю, но я рад, што ты зноў да нас прыйшоў, сур'ёзна. Боты вельмі карысныя, но і менш рызыковыя. Но гэта не значыць, што нам не патрэбны ўсё яшчэ кур'еры, як ты. Калі што, нам патрэбна нават больш, чым у нас зараз ёсць людзей. Ты сімвал натхнення. Калі людзі глядзяць, як ты рыскуеш сабой, каб дапамагчы іншым, яны натхняюцца. Я просто говорю, что все павінны быць як ты, быць крышачку як ты. Бла-бла-бла, працаваць да лепшай будучыню. Всем гэта патрэбна, мне гэта тым больш патрэбна. Мы заапгрэйдзілі гэтую станцыю надвор'я маніторынгу. Ведаеш, я насамрэч не метэаролог, а медык. Меня сюды накіравалі, каб я проста даглядаў да іншых супрацоўнікаў гэтай станцыі. Следзіў за іх здароўем, бла-бла-бла. Но до таго, як ты нас падлучыў, гэтае месца было метэаралагічнай станцыяй толькі ў сваёй назве. Мы, канешне, збіралі дадзеныя метэаралагічныя, но только на вельмі маленькай зоне. І мы не маглі нават і гэтым падзяліцца з іншымі. До стрэндзінгу, до катаклізму было много спутнікаў па ўсёй планеце на арбіце, якія за гэтым усім назіралі. З гэтымі дадзенымі было вельмі лёгка рабіць прагнозы. Зараз усё па-іншаму. У нас няма ўжо доступа да спутнікаў, но з Кюпідам і з гэтым сецівам у нас ёсць ужо надзея
мы можам збіраць дадзеныя з всей зоны сеціва, якой ты далучыў, і можам згенераваць лепшыя мадэлі прагназавання, якія даюць нам лепей шанс больш дакладнага назірання за плотнасцю хералія. І не толькі гэта, мы можам адпраўляць нашы гэтыя справаздачы ў кожны горад або нават у кожны бункер. У кожнай, хто далучыўся да сеціва, кожнаму, хто далучыўся да сеціва, мы хоць зараз пачалі рабіць штосьці палезнае, і гэта ўсё за цябе, Сэм. Все, ідём далей. Ну як ідём? Ой. Мы зараз будзем працягваць будаваць шашы. Туды-сюды ездзіць. Ну, таму што я хачу пабудаваць все шашы. Прабачце. Ну што, час Мэтта Мікельсена. Гэта хвілінка, хутчэй. У меня подарунок для тебя, Лиза. О, Клифф, не трэба было. Что бы гэта могло бы быть? Что бы гэта? Хэппі. О, погляди. Бини. Ты любишь гэтае? А что про тебе, малыш? Хочешь, каб я адчыніў? Что у нас тут? Астронавт? Падарую падарунак таксама і сябру. Яму гэта больш не будзе патрэбна. Я скончыў сваё змаганне. Зараз вы гэта ўсё, што мне трэба, і я буду тут толькі з вамі. Так што дарую гэта свайму сябру. З калядамі вас. Хо-хо-хо. Ну, с колядами в чате, что сказать. Так, ну что, грузимся по максимуму, едем далее. Пуник. О, дайшоў, пакуль мы тут адпачывалі. Нават на Б-ранг. Окей, ідзі цяпер туды. Поник. Тю-ню-ню, тю-ню-ню-ню-ню.
Так, ну зараз хутенько зганяємо тоді. Обережно. Beginning scan. Have a pleasant journey. Safe travels. Safe travels. Так, тут был генератор. Ладно. Weapons restrictions lifted. Только не обрывайся, только не обрывайся. Ура! Фух, я нахуй тут вниз иди. Все, як удобно. Зараз тут побудуем далее. Ладно, не побудуем, я уже бачу, что у меня не хопить. Не хопить гэтага речей. Хотя хопить. Не, ладно, керамікі не хопить. Но кераміку мы зараз хутка сюды привезем з таго боку. А, крышталаў не хопить. Не, зараз я хутка гэта дабудую, пачакайце. Зараз усё будзе. Нет, это не генератор, казалось. Scanning bridges ID. Verifying ID. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Так, ну я туди зараз і поїду, так що сюди. Так, мені потрібна кераміка буде. Угу. Близко подъехала. Right on. Ні, дякую. Гэта не трэба. Ну, гранаты хай будуть на всякий випадок. Thank you for your contribution. А металлы зачем? Зачем мне металлы? Мне яны зараз не потрібні. Ладно, господи, там нас там. Хотя не там тут. Тыц. Угу.
Beginning scan. Have a pleasant journey. Safe travels. Ну, зноў якой-то у нас старым сімулятор аўталаўкі, но я не магу не пабудаваць шашак, калі гэта так проста мне ўпрашчае жыццё. Прабачце. Ну, паглядзіце. Не трэба тут ісці, лезть па гэтаму лайну, проста гэты груз страчваць, вось гэтае всё. Можна проста прыехаць. Дарэчы, тут жа можна зараз спыняцца і вось гэтыя вось аблучваць. Скрыня. Не, гэта мне не патрэбна. Ой, я не то и натиснула. Ладно. Я хотела сама взять доставку чогось. Керамика сюда. Я хотела вот так зробить. Ну что вот это тут горыть и не показывая, что вот это тут. Окей. Калі б не было дождю, я бы, мабуть, спустилась и весь гэта все собрала. Ну так, флешка. Пробачьте, мне потребна флешка. Я хутка. Витамки.
мабуть, знову пайсти тут зараз всіх вагон винести, обокрасть. Ну, и она просто сами напрашивается. Ой. Зараз дацягнем до гэтага грузавіка. Let's get going. Beginning trans. Scanning bridges ID. Verifying ID. Welcome to Lake Knot City. Proceed to distribution center. Кераміка сюди. Я ж пам'ятаю, що тут її лежало много. Просто так. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Hey, Sam. Guys like... Thank you. Always a... Good work. New... Не. Мы тут просто зараз заберем. Ага. Гэта. Колькі тут металлаў. Так. Угу. Нет, давайте вось гэта тады.
Ну ладно, тады гэтыя металы тут оставим. Вось гэтае, што у нас унізе ляжыць. Thank you for your contribution. Так, все, ну тут все под завязку. Так что все, поехали. Begin scan. Have a pleasant journey. Keep on keeping up. Have a pleasant journey. Safe travels restrictions lifted. Safe travels. Блин, мне так хочется до іх прыехаць, но гэта потым трэба будзе. Штосьці грузавіку ўжо дрэнна. Okay, here you go, Speed Demon. Keep on keeping up. Damn it. Have a pleasant journey. Вось там таксама можна дорогу по таму боку пабудаваць. Цікава. Safe travels. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons restrictions lifted.
металлов не хватит. Ну ладно, хоть у нас тут будет материалы тут близко будут. Угу. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Safe travels. Clear. Safe travels. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sand Porter Bridges. Не, нельзя. Блин. Так, тады вось гэтае все сюды зараз згрузім. Пачакайце. Угу. У меня зараз дофига металлов просто. Угу. Ну, давайте збігаємо зараз. Thank you for your contribution. Beginning scan. Have a pleasant journey. Safe travels. Weapons restrictions lifted. До речі, а чому б не зробити не, нельзя.
А, стоп. А, я уже в этой зоне. О, как. Ладно. Попробуем перейти. Відавочно тут будуть вороги. Заўсёды просто. Угу, растягиваю спину, девчата. Ай. Я уже забыла, какой кнопкой дыхание задерживать. Все, вспомнила. Добрая новина, что я на ось там. Передо мной зараз никого нема. У теорії можна буде зараз, коли що, хутко сюди. На мотоцикл. І убігши. Ну і дивись, там карасі тусують. Ні. Только не говорите, что прям тут на моих этих хтось туся. Добре, он там наверху. Все.
Повертаемся. До речі, дзіўна, што тут нет гэтых крышталаў. Нідзе. І абережна. The skin on my teeth. Я перейду в том же месте, где я и переходила. Ні. Можно взять у Торы. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying decontaminating suit. Footwear condition poor. Replacement is advised. Everything all right? Wow. I'll take it. Good work. Так. Так, ну, і на другой гадзіне стрыма мы, здаецца, зараз ідзем на метэаралагічную станцыю, бяром сюжэтны квест. Спачатку флешка. How did you get this? Як ты гэта I don't know what знайшоў? to say, except Не ведаю, што сказаць, акрамя дзякуй. Гласкрафт. Thank you for your contribution. Як Майнкрафт. Так. Ладно, пакуль мне гэта не трэба.
Хотя ладно, возьму. Є. До речі, можна взяти зараз матеріалів. Скільки там треба було? Якраз нам на шляху просто. Докинем ті сюди. Тут є ще треба кераміки 200. 280. 280. Так, 280. Сто 60 плюс 80 будет 260. Нет, не 260, 240. И плюс еще 40. Окей, пошли. Тут уже ніяких місій ж не було. Угу, ні. Let's go. Footwear condition poor. Replacement is advised. Weapons restrictions lifted. Okay. Ідеально. Так, ну я пропоную так же, як ми сюди добрались, тобто зараз ми по мостам поїдемо. Зараз я хутенько поспробую сюди докинуть металу. Угу. О, нас якраз треба. Тыц. Все, поехали далее. Сюда можно было докинуть. Упс. Ну ладно. Так, ну тут я пам'ятаю, тут древно забираться, так что далее. Або ні, або тут ми збиралися, там і вовили вже каменюки. Тут можна по віровці зараз. Но я не хочу гэты наш червоний байк тут оставлять. Так что мы поедем на него.
О, криштали. Okay. There we go. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Так, спочатку ботика запустим, хай он іде. Так, ну я не ведаю, трэба мне штосьці будаваць, не трэба. Усялякі выпадак, потому что у нас зруйнавалась гэтая зброя наша одна. Ось так. Order assigned. Ну, пойдем. Take care. Поедем. Шли. Weapons restrictions lifted. Keeping up. Керамика. Сюди. Predicting the weather is akin to predicting the future. Some animals have a kind of sixth sense that helps them to avoid danger, but we have something far better, the ability to gather data and act accordingly. Only humans possess this power to plan Як ahead. далеко. We have the capacity to live each day imagining what tomorrow will be like. And our imagination once gave rise to І a тут rich, дожди, так? vibrant Бачите? culture. But somewhere along the line, we lost sight of tomorrow. We reduced ourselves to animals, focused only on the here and now. А не, не дожди. Калі былі б дажджы, то тут былі б з гэтай такі полосы. І вясёлка была б. І зноў песенка. А, тут кратер, тут, мабуть, був город або щось таке. Давай. Ну ладно, соберем зараз тут все, что есть.
все уже. Хоть не будем ничего брать. Загрузились по полной. Только флешку. Зараз хутко тут проедем, потому что я уже бачу тут мулы. До побачення. Ой, потім сюди ми ще прийдемо, я впевнена. Хто це там так хутко? Вони прям весь перед мулами живуть, капець. Так. Это какая-то ферма, я подозреваю. Мне подается. Угу. Тримайте. Угу, и мы семена зараз привезли. Дякую. Бріджес завсёди нам допомагала. Допомагали. Емілія з нами сібравала і бачила сенс у тому, що ми тут робимо на фермі. Ти легко. На мотоцикле, пиу-пиу, и все. И доставили. Не, я не ведаю Фраджайл. Ладно, ведаю. Коли ти її побачиш, скажи їй, подякуй їй за те, що не врятувала нас. And you can tell her I said so. Oh, right. The network. Think you can get us online? Вона їх то ли попередила, то ли ще щось зробила, і я не лічу героїні. Ферма Таймфола приєдналась до UCA. Новые даденые интервью. Фермеры Таймфола. So, Sam, you've been run down by mules after they pinged your cargo, right? Well, to help prevent that from happening again, we've upgraded your own cargo scanner. Say you're about to get pinged. If you time it right, you can return the favor and cancel out their pulse with your own. They'll be none the wiser, and you can carry on without worry. Timing is everything, though. Добре. Нам заапгрейдили наш сканер, і коли нас тепер мули, вороги пінгують і бачать, ну, сканують нас, ми можемо, коли добре трапимо таймінг, заховати собі адих. Дякую. Our farm will be a world first. Truth be told, we've got some test fields, but... Я не спеціально тут побудували ферму. Щоб дощ використовувати часовий таймфол. І щоб ліпше росли рослинки. Так, він вже поскорає час.
The network's forecast ought to help us get back on track, thank goodness. If all goes to plan, we'll be able to expand our operation and use Timefall to cultivate whole swaths of land. We'll continue our genetic research too, of course, and see if we can't У find них a є way ще to help якісь develop ці a sustainable ecosystem. генетичні дослідження. Maybe we'll even stumble into some answers about the Timefall while we're at it. We got our work cut out for us. But I'm up for the challenge. Thanks again, Sam. You've given us hope for a better tomorrow. I can't wait for the harvest. That's the way, Sam. Halfway there. You can do it. Huh? Well, would you look at that? You've only just brought the Timefall farm into the network, and already we've got new orders. May as well make use of the return trip. Good work. New order available. Please access... Давайте керамику отсюда сдадим. Так. А мені все равно треба повертатися, так? Давайте хотенько тут гэтую зараз виконаємо. Миссию. Ну и флешку отдадим. I am a dog. You have my heartfelt gratitude. Тримай. Thank you for your contribution. О. Прикольно, их тут классичный такой бункер. Ладно, берем доставку. Точнее, спочатку гэта. Ой, меня напужала гэта голограма. У меня так само такая есть, до речі. Ну ладно, раз тут мост, поедем уже на байке. Ось як працює їх ферма. Ну, оставим тут зараз байк. Ось тут ось. Пойдем уже. Шаша.
Трэба змяніць гэтую наши боты. Я, карацей, калі там будуць ворагі, я павернусь, но там вельмі зараз много хералія. Я хочу его собрать. Теперь 100% добудуем шашу. Это все, это конец локации этого мора. Вау. О, сюда. Блин, треба было тут на пайке. Потому что вельмі хутка разъедае контейнеры дождь. И уже 2 контейнера у меня. 3 контейнера. Ну, я сподіваюся, что зараз яны пачыняцца, калі ласка.
Ага, капец, нельга, пакуль я тут на заказе будаваць. Дрэнна. Не. Все, повертаемся. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Weapons Промочите. detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. It's so kind of you to come and see us again. Oh my. Look how much there is. Угу. I wasn't expecting all this. We've added a new function to your Odra deck. Новая функція A human знов scanner на of сканер. sorts. Скануємо That way і you can людей tell if a зараз. sneaky mule is hiding behind a wall or whatever. Can't keep it active all the time though, so be careful. Oh, before I forget, there's something we want you to have. Дякую, но... Ладно, дякую. Well, don't be a stranger. Good work. New order. Дин-дин. Зараз план такий, повертаємося. Добре. Повертаємося до центру дистриб'юції. Там у нас fast travel есть, и fast travelимся до Lake Knot City, где у нас сюжет. Что это такое? Так, ну металла он... Ну ладно, 1000 возьмем с собой. Главное, это керамика. Угу. Ладно. Weather Station. Ну, мы мимо будем Weather Station. И это так само. У меня уже мало места. Ай, пофиг. Тут спокойная дорога. Сподіваюсь. Хотя зараз можем тут зганяти шашу побудувати, а нам тут шаша на самом деле не потрібна. Нам зараз буде потрібно ось тут ось.
Зараз зародимся. Weapons restrictions lifted. Так. А где? Тут нельзя, нельзя будовать, что? Потому что вось ну вось тут вось тут вось. И что, она вось тут круг и назад? А тут тады что? Потому что вось тут можно побудовать. Або гэта тут маленькая будзе. Або, тут коллектор. Мабыць, калі яго падлучым, тут будзе шаша вот такая, типа, сюды. Ладно, ехидно. Все, и зараз, по-моему, мы тут вот и заезжали. Съезжали. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo. Thanks for coming. It means a lot. You really are incredible. I don't know how you do it.
Take care of yourself. Good work. New order of...
stretch my legs. Пробачте, музычка заіграла, я одразу тут будую, но... Ну, пригоже. There's no answer at all, no reactions to bullshit replies. The words you'd said and the colors you'd sent, well, they got lost somewhere on the ride. Good morning, Sam. I can breathe, but I forget sometimes. I'm alive, but I'm paralyzed. Oh, now what am I to do? What am I gonna do? Я думала, тут будет что-то милое, ну ладно. My faith is dead, while my body lays drenched in the ashes of a forgotten time. It's hard when you come. Насамрэч мне зараз просто патрэбен перапынак, так што я зараз адыйду і павернусь. Вось вы пака будзеце на гэта глядзець пад музыку. So baby, you walk your way, I'll walk mine. But I stop to think of you from time to time. Oh, now what am I to do? What am I gonna do?
Так, ну что, вы тут не сумовали? С Бибиком. Ну что, мы уже близко. Поехали. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Looks good as new. My hat's off to you. Вау. Вітаю всіх. Дякую, Ральф, за гэта. За рейд. Вітаю рейдераў. Калі што, я тут павольна праходжу Death Stranding на максімальнай складанасці. Вось. Вітаю. Так. І мы тут нікуды не бяжым па сюжэце, у нас тут наадварот супер павольная, супер медытатыўны сімулятар хадзьбы, і вось гэта ўсё. Ну і будуем усё, што можам пабудаваць. Зараз мы ўжо тут на палове кантыненту пабудавалі не толькі да інтэрнэту ўсіх падлучылі, но і гэта. І шассе пабудавалі вось адсюда да сюда пакуль. То есть мы тут нават ужо не кур'ерствуем, як звычайна, як бамжы якісь там. Мы просто садзімся в грузавічок і просто едзем такі піў-піў-піў, всем все развозім. Мы кур'ер, мы павінны бегчы. Ну... Мы вельмі хутка таксама даставляем. Ой, у меня тут уже зруйнаваўся мой экзоскелет. Трэба новый зрабіць. Стары пераапрацоўваем. Так. І зараз робім новый. Залаты, потому что мне подобается золоты. Угу. Так, ну і треба адпачнуць. Ой, я уже бачу, сколько там у нас лора нам прийшло зараз. Так, ну спочатку класічно йдемо у прибиранню. Я гэта скіпаю. І в душ. Угу. Бібік. Ось добре з бібіком. Угу. О. У нас новий енергетик з'явився. Якось пиво. Ну, я просто по этой.
по колоскам. Так думаю. Те ж саме робить. Вось я зараз не скіпаю, тому што калі яно вось паказвае прям гэта сообщение, гэта значыць, што гэта новая катсцэна, якую я раней не бачыла. Так, я гэтага раней не бачыла. Дзякуй, Сэм. Ніцкая нулёвічка, ну вось. І зноў новая катсцэна. Вітаю, Орегана. Господи, яшчэ раз. І прям пад футболю. Ну, апошняе што тады будзе? Не, гэта ўжо катсцэна, якую мы бачылі. Окей. Я кропальку почитаю, но я ведаю, что люди сыходзяць, калі я читаю. Ну, я немного, обещаю. Так. Глазкрафт. Гэта мастацтва шкла. Та-та-та-та-та. Ну, хтосьці гаворыць, што насамрэч гэта ж вадкасць. Та-та-та-та-та. Ну, гэта дзіўны матэрыял, якой хімічна паводзіць сябе як вадкасць, но можа разляцецца у міг. І гэта робіць такой матэрыял марай мастака, но таксама гэтым кашмарам кур'ера. Так, Лоурор. Сольны праект музыкі з Рэйк'явіка, ну ён сам амерыканец, Райан Каразіджа, або Каразіджа. Упершыню альбом выйшаў пад такой назвай Лоурор у 2011 годзе. Міравы ён гэта абраў міравую папулярнасць, і ён сустрэўся з Хідео Кадзімай ужывую, калі выйшаў першы трэйлер Death Stranding у Лос-Анджелесе на Game Awards, по-моему, гэта нават было. Вось. Гэта была сустрэча двух крэатыўных розумаў, і пасля гэтага яны падпісалі кантракт, каб ён зрабіў гукавыя эфекты для гульні. Ну і таксама ён запісаў песню Easy Way Out спецыяльна для другога трэйлера Death Stranding. Вось так вось. Візантик. Вітаю. Сэм, дзякуй, як заўсёды. Гэта ён мне адправіў гэтае піва. Сама хутка зробленае піва у гісторыі, ну, таму што Timefall, часовы дождж, ён жа паскаряе ўсе біялагічныя працэсы, і таму хутка можна вырасціць гэтую пшаніцу з яго. Ну, дзякуй. Зноў пра піва.
Та-та-та. Не, зараз уже пра ангельскі Эль, якой рабіўся як мінімум з 1700-х гадоў, вырабляўся. І ён быў папулярен у кур'ераў, хто дастаўлялі вялікія скрыні па Тэмзе. Вось таму яго і так і назвалі. А як яго назвалі? Тайфол Портер? Окей. Та-та-та-та-та. Ну, то ж самае, што мы ўжо бачылі. Ладно, потым пачытаем. Напрыканцы стрыма, як звычайна. У нас будзе паўгадзіны чытання вось таго ўсяго. А пакуль, дарэчы, мы упершыню ў гульні зараз фастравелімся у Лейкнот. Готов стрибнуть? Все, что можно с собой взять, только самого себя. Ну и парочка вельми маленьких речей. Уяві месца, куды ты хочаш патрапіць, і трымай гэта ў розуме. Ну вось мы і у Лейкнот горадзе. О, бота зараз кудысьці направім. Давайте сюда. Так, стоп, нам же сказали, что у нас тут сюжет. Упс, я пераблытала. Сюжет быў там, адкуль мы зараз, блин. Но насамрэч мы зараз можем взять заказики. Не можем, я не хочу это все доставлять. Не будем брать заказики. Ну, давайте снова состравнемся уже назад. Потому что я зрабіла помылку. Мэтс Мікельсон зараз зноў будзе з намі. Прабач за беспарадак. Я трапіў пад дождж.
Не хацеў таксама цябе абліць. Хацеў перачакаць, но калі пабачыў час, прабач. Я павінен быў быць тут раней. У меня дождь у вачах. Дай мне хвилинку. О, тут два. Их оба возьмем. Ой, ні, тоді треба буде зараз ще взяти. Берем зброю. Пакеты з кров'ю. Гэта хілкі тут. Гранаты, ну не хочу насамрэч. Ладно. А хотя не, навошта мне метал? Не патрэбен мне метал. Sam, it's fragile. Though he calls himself a junk dealer now, your client used to work in comms as a repairman. Could fix anything, from simple wireless terminals to integral parts of the civic network. He was a good man, a pleasure to deal with. But after the attack near South Knot City, he changed. Not that I blame him.
We gave him plenty of reason to distrust us. Ой, пробачте, я випадково собі зам'ютила, але зараз ми побачимо, що за кінорежисер тут живе. Delivering cargo. What do we have here? A delivery. For me? Тимур Бекмамбетов. This is in great shape. Excellent work. Добра праця. Дякую. The infamous chiral network. I'll agree to a trial run, but just of the network. UCA is a whole other matter. So you can connect me, yes? Well, okay. Go ahead then. Он такой же, як дед. Я не буду с вами полный контракт подписывать, только да, подключите мне интернет. Джипсенкова. Так, Джипсенков. Все. У будучыні ён будзе рэжысёрам фільма. Ой. Interesting. I'll think about joining the UCA at a later date. I have something for you. A token of my appreciation. Take it. I insist. Окуляры? Ну. Джеффрей. Сэм Sunglasses. Окуляры Сэм. So long, Sam Bridges. Thank you. Да побачення, Сэм Бриджес. Дякую, вялікі. New order available.
Ні, дякую. Я просто у тебя заберу весь хералий. І матеріали так само заберу. Ну, так, мені зараз туди треба. Люди ось тут уже побудували мости. Пробачте, мне потелефонували. Зараз хутенько. До речі, я якусь фігню нагрузила зараз собі. Наложте мені на одну. Ой, до речі, тут теплий істочник. Ось тут ось вороті. Ой, пробачте. What can't you do?
Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Delivering cargo. И яна металлоломщица? Long time gone, my girl. All because of Моей some дзяўчынкі terrorist ўжо даўно nutjobs. няма And their buddies at з-за гэтых Fragile fucking тэрарыстаў. Express. Not to mention the Bridges assholes who had to go and kick the hornet's nest. Из-за Fragile Whatever. Express. Let's see the goods. You make good time. Like you're І supposed Брыджэс to. ён не любіць, таму That's што your ён job, лічыць, isn't што it? зараз яны зноў будуць змагацца з тэрарыстамі і звычайнаму народу толькі дрэнна ад гэтага будзе. As far as I'm concerned, all you porters are no better than terrorists. Вы кур'еры Nothing не you say лепей will за convince me тэрарыстаў. otherwise. So take your Cupid and fuck off. І вы меня у іншым не пераканайце, так што валі адсюль. Окей. Well, okay then. Something tells me that if we want to win him over, we need to figure out what really happened to that woman in the hologram. Нам трэба дазнацца, што здарылася з гэтай дзяўчынкай у галаграме. Ён думае, што яна загінула ў атаке. Но мы праверылі нашы запісы, і ў нас няма сертыфіката аб смерці яе. І Фрейджел праглядзела свае запісы і прагнала яе голас і лицо ў сваіх сетях. І па яе дадзеным яна ўсё яшчэ жыва. Good work. New order available. Так, ну тады оставляем гэта тут і потым павернёмся. Order assigned. Just had to give yourself a challenge, huh? Ну, я бы гэта тут оставила. У тым ліку і матацыкл, таму што я тут не бачу ніякіх станцый, так што пойдзем так налегке. Weapons restrictions lifted. Ой, ну якой я не взяла гэтых гранат. Блин. Ну, зараз будем бегчы тады.
Дощ. Руины South North City. Вузла южного города. І як з ними змагатися? Повертатися назад, зачем туди і будувати ХТ? Пипец. Я не ведала, что тут будут бити. А из-за того, что гэтый не подлучился. Открываем. Ну что я пошла за флешкой? Вось на во что?
Куди зараз йти? Йти. Фух, господи, меня чуть зараз не хватило, потому что там было написано доставить ему минимум 60 килограмм, а я не побачила, что у меня ось 30, 20, 20. Короче, все добро. That's a good one. There we go. Блин, я забыла себе новые боты положить. Ну, взять с собой новые боты. У меня зараз старые. There we go. Huh. Footpath. Almost there. Окунись у гарячі істочники. Окей. Як-небудь. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you.
Прабачте. Песочный годинник. Oh, shit! You actually managed to get the goods out of there? Угу. That takes balls. Угу. Well, now, it's more than I asked for. Not bad. You know, those ruins you went to wouldn't be ruins if Fragile hadn't fucked us over. Bridges, too. All that talk of rebuilding the country. It's just stirring folks up. My girl would still be alive if it wasn't for you people. She was there. When the terrorists tried to take out South Knot, she was already dead. Because of you. Короче, ён думае, што яго дачка была там, у том горадзе, у які мы толькі што хадзілі, калі выбух быў, і яе вініць ва ўсём Фрэджайл. Ён памыляецца. Яна была у бункеры іншым. Давай я з ім паразмаўляю. Hey, Bridges. Fragile says Эй, my girl's Сэм, alive. Фрэджайл говорит, что моя дзяўчынка жива. After what she did? Hell no. Я павінен паверыць ёй пасля ўсяго того, што яна There's only зрабіла? one way out. I'll give Не. you something to take to this woman you found. She says it's hers. You bring her back here to Мне me. мне патрэбны доказы. It's a skeleton I made that improves stability and mobility. Threw together some of the parts I've got lying around. Just so we're clear, I'm only giving it to you because I want to make abso-fucking-lutely sure you complete this delivery. If my girl's still alive, then when she sees what you're carrying, she'll want you to bring her here. You do right by me. I'll do right by you. Карацей, калі яна пазнае гэты прадмет, то гэта будзе яна. А калі не, то не. Ой, божухна. Як далёка. Керамічны песочны гадзіннік. That kind of cargo is best carried by hand. А, і трэба ўвогуле ў рукі несці. That's a little something from the junk dealer. Sam, that active skeleton is built for speed. Гэта экзоскелет пабудаваны для хуткасці. There's even a boost function if you really need to hustle, but it'll eat up battery about as fast as you eat up the ground. To think he made a thing like that out of junk. Talent like his shouldn't go to waste. Ну, давайте поставим. Стары тады сюда зложим. Order assigned. Ну, пошли. А, адзінае, што... Давайте пакуль гэта оставим сюда. Зробім кое-што. Ось тут. О. Не,
проезжай. Так, убяром вось гэта у гараж. Storing vehicle. Да выбачэння. Бля, я не могу. Капец. Ботаў тут няма. Капец. Я зараз чекну, мабуть, можна тут будзе фастравільнуцца. Хаця сэнс ад фастравала. Можна. Ну, блин, мне тады зноў трэба будзе сюды перацца з ботамі ўжо. Ой, май гад. Почитаем хутенько один имейл. Пойдем тады. Ты уникальный, мабуть, гэта моё уяўленне. Та-та-та-та-та. Ну, калі я падпісаў контракт, я клянусь, я тебе бачыў тут ужо десяткі разоў. Ну, як быццам я тебе бачыў тут ужо десяткі разоў. Магчыма, гэта была твоя галаграма. Та-та-та-та-та-та. Ты мне много ўсяго прыносіш, много падарункаў. Мабыць, гэта быў прывід, або хтосьці, хто маскіруецца пад цябе. Божухна, во што я увязаўся. О, наступны раз, калі прыйдзеш, подключу мяне полностью, даюсь ей. Добра. Угу. О, Віктор з таго портового города. Та-та-та-та-та. Так, я гэта выкарыстоўваю. Угу. Разумела. О, данная флешка. Что это? Ладно. Магчыма, трэба флешку будзе здаць, і тады толькі. Дарэчы, гарачы істочнік. Є. О, солёная вода. І, карацей, гэта яшчэ тар. Тар гэта смала, або гэта мазут. Что типа мазут как-то нагревая почву, что? Ну и, короче, плюс такой ванны у тем, что... Ой, там качечки, бачите? Качечки. Плюс такой ванна яшчэ у тым, што яна паскарае
операцию кишечника, можно так сказать. Так, ладно. Зараз ми собі не розфігачимо просто ноги у кровішу, мені здається. Так що, коли у когось гэта не падабаюцца такія жудасныя рэчы, то я папярэдзіла. All weapons will be lost until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Так, ну что, идем? Weapons restrictions lifted. Ай, ну конечно, конечно, мы идем, и тут, блин, дождь. Я заберу эту лестницу. Ладно, не заберу. Хай лежит. А тут вы что робите? Ну, яны тут на одлеглости великой, так что мы простелсим. Не падалося, бо я побачила одного прямо перед нами. Дед, все. Я бачу, дякую.
все. Мне падаецца, тут уже больше их не будзе. А, вот про якой мазут яны говорили. Озеро з мазуту. There we go. There we go. There we go. Студія хірального мастака. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID is verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Delivering cargo. Are you with Fragile Express? Ви з Fragile You're a Express? Bridges porter, aren't you? Ні. I'm not Ти кур'єр з expecting a Бриджеса, так? package. Я не чакаю Dangerous, is it? ніякай доставки. Гэта ж не штось небяспечнае. Oh my lord. Ой, боже I never хна. thought I'd see this again. Я думала, Let me я have a ніколі closer гэта look. не пабачу. Дай-ка пагляджу. Oh, incredible. Неверагодна. Not so much as a single scratch. Ні I одной can't царапинки. thank you enough. Не могу тебе... Ну, короче, вельмі удзячна яна нам. So, I'm on the one and only chiral network now. That's wonderful. Part of Удобно. PCA. Рада быць часткай UCA. Аллилуйя, аллилуйя. Нам наконец дали зброю супраць пачвар. Боже хна. You'll drop by again, won't you? Зноў зайдзеш, не так ли? О, гэта Take me дзяўчынка. with you. Вазьмі мяне з сабой. Please. Калі ласка. I have to see him again. Я павінна зноў яго пабачыць. I made this for him, you know. Я зрабіла гэта для яго, ведаеш? When the terrorists attacked, Калі my тэрарысты mother and I атакавалі, barely escaped.
Мы з маці амаль не збеглі ад іх. Я намагалась знайсці яго пасля, но я не ведала, дзе шукаць. Но я не таму спынілась. Моя маці ніколі яго не любіла. Яна гэта напрамую гаварыла. Но я не думала, што яна будзе лгаць, враць. Так што калі яна мне сказала, што ён помер, я паверыла ёй. Пакуль я не пачула гэтае паведамленне. Гэта ён. Гэта сапраўды ён. Я ніколі не павінна была здавацца. Унутры я ведала, што ён там дзесьці. Но я не могла залишить мать одну. Так что я смирилась. I couldn't. Not even if I wanted to. I was stuck in the past. Только я не могла. Я застряла ў мінулым. Не могла ісці далей. Take me to him. I'm begging you. Прывядзі мяне да яго, калі ласка. Я гатова ісці. Прямо зараз. Just say you take me. Просто паабяцай, што ты мяне да яго прывядзеш. Аллилуйя, фабрикатор. That there's a handgun configured to fire hermetic rounds. Bullets loaded with your own blood. Should do some damage to any BTs you come across. The gun draws blood from your body, or any bags on hand, to fill its cartridges when in use. Length of the trigger pull determines the amount loaded into the next round. Longer pulls mean more blood and more potential damage to the BT on the receiving end. Just don't drain yourself dry by accident, okay? Так, и мне нужны боты. Давайте яшчэ адны боты зробім. Просто каб яны былі. Ой. Кристаллы сюда, калі ласка. Флешка. You picked this up for me? You shouldn't have. Really. Ну, знайшла, уже знайшла. О, байгад, журналы. Ну, я упевнена, что сьогодні мы будем читать. Deploying autonomous delivery bot. Боти.
Ладно, потом. As you know, you'll be transporting a living human being for a change. Зараз ми будемо нести живого человека. Impact sustained may result in injury to your client. So proceed with caution, now more than ever. Окей, сама я наїсти не можу. Окей. А зараз тоді ще зробимо гранат. На всілякий випадок. I'll hold the hourglass. I don't want it to break. Я буду тримати часы, годинник. Не хочу, каб зламаўся. Прабачце, но я б не пагадзілася на такое, таму што калі што, ну ты нават убежаць не зможаш. Ты як колбаса, я не ведаю. Ладно, дайте мне яшчэ гранат. Ладно, у меня няма матэрыялаў. Хаця, пачакайце, чаму няма матэрыяла? Зараз. Павінна хапіць. Пробач. It's not far from here, I think. Недалеко же. Wait, bubbles up and spread. That's how you control. Ура. Ну як ура. Мне здаецца, гэта дрэнная ідэя, но мы же тут с вами найлепшыя кур'еры гэтага горада. It's bottomless. Or so claim the folks who use these places to dispose of terrarium-contaminated waste. And bodies too. If you don't have time to burn them, there's always the towel. У меня идея. Потому что там бітішки у самом городе, а тут справа яны там у горах. Зараз мы тут паміж імі проедем. И все. И мы уже амаль на месте. Треба было там переться у городе, бітішки. И все. Витанки. Ой.
Я не специально. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Туда шли просто ў 3 разы даўжэйшы, чым обратно. Ну ладно. Are you hurt? Thanks, Bridges. Яна яго не дачка, яна яго That's my line, silly. дзяўчына. Мне чаму-то казала, што яна дачка. А не, гэта проста яе хлопец, якой не падабаўся яе маці. Боже, куды? Ой. I kept it close. Always. Я трымала блізка But after заўсёды. the attack, Ну пасля it stopped атакі working. яны не працавалі. I thought about fixing it, Я getting думаў the sand flowing again. пачыніць, каб зноў песок But it шоў. felt too much like Но адчувалось, як быццам я тебе забуду. forgetting you. Well, now we can both move on. Ну зараз мы оба Together, можам забыць. you and me. Разам. Ты і я. If you're ready, Калі ты гатоў. the man I Відавочна. knew. Did a peddle junk. Той хлопец, He якога fixed я things, ведала, made them like new again. ён не сидзеў у мусаре. Ён рабіў новыя рэчы. Рамантаваў всё. Я таксама гэта рабіла. This is one piece. We don't need. Но гэта тая частка, якая нам больш не патрэбна. The only time that matters is the time I spend with you. Адзін час, якой мае значэнне, гэта час, якой So let's я count праважу the з табой. moments ourselves together. Так што давай лічыць все моменты разам. I'm Самі. asking you to marry me, dummy. Я прапаную цябе выйсці за мяне. I will. I do. Так, Yes. так. Я згоден. One other thing. What? Яшчэ адна рэч. Што? Don't hate mom, please. Не сварыся з маці, калі ласка. Tell her this is what we want. Мы скажам ёй, што гэта тое, што мы хочам. І яна гэта прыме і зразумее. Because she needs us and I need her. Таму што мы ёй патрэбны, а яна патрэбна мне. I'm pretty good at Добра. patching things up. Я добра рамантую рэчы. Sorry, I was such an asshole. Прабач, што я быў I treated you and такім Fragile like shit. грубым. I'm gonna try and make a fresh start with my girl. And though I can't do half of what you people do out there every day, I'm ready to pull my weight. If you need anything fixed, I'm your man. Карацей, будзе нашым CA can інжынерам. count on me. It'll take some getting used to, but it's past time. Я буду прывыкаць, но час прыйшоў. Мы прыяднаемся да вашага сеціва. I swear. Я вас не подведу, клянусь. Но сам не I'll жмет never руки. forget you. Thank you. Я ніколі цябе не забуду за гэтыя 2 хвіліны, які вы правялі разам. Прабачце.
Металлоломщик. Тыц, бомба, становая. Sam, that whole region is Вітаю, connected Мета. to the Cairo network now. О, все, ми приєднали весь регіон. To connect South Knot City, you'll need to make a delivery from Lake Knot City. Huh? Not sure I follow. Why not just get them on the network? Let them print what they need. Because you can't print everything. You do know that, right? Food, medicine, organic compounds, that blood of yours that's proven so effective against BTs? None of that can be sent via the network. Only the old-fashioned way. The people of South Knot have been struggling ever since the last attack. Now, if they're to survive, they'll need all the supplies Lake Knot can spare. Head back there and pick up the order. By the way, sometimes you might find yourself traveling home empty-handed, right? Wasted trip, I say. Make the most out of it by making sure you've always got an order on your back. For instance, one just came in from the junk dealer. A joint request from him and the Cairo artist, looks like. I think it'd be in everyone's best interests if you took it on. Check the terminal for details. Heads up, Sam. I'm detecting abnormal Cairo levels to the north of South Knot City. The numbers indicate heavy timefall in the area. It appears to be some kind of storm, but nothing like anything I've ever seen before. Though, truth be told, I can't actually see it either. The storm should be right outside my lab, but with the baby, I'm in no position to investigate. Doesn't seem to have done any real damage yet, but would you mind looking into it for me? Just be sure to keep your distance, all right? А, капец. Почекайте. Тын-тын. Блин, тут... А, гэта зона мула. Окей. Я хвалявалась, што тут дождь. А гэта проста зона. Так, ну тут трэба дабудаваць дарогу. Цікава, куды тут далей яна вядзе. Ну, у тэорыі вось тут можна туды-сюды хутка ездзіць. Я хутенька зараз з'езджу зноў 2 хвіліны. І назад. Order assigned. Weapons restrictions lifted. Стоп. Угу. Все, поехали.
Доремонтуемся и поедем домой. Блин, мне зараз так хочется зрабіць вось гэта. Ой, і там можна было штосьці зрабіць. Якийсь трюк. Ладно. Что это? Это что? Вау. Но мне гэта перашкаджае насамрэч, ну ладно. Oh, thank you so much for coming. Well, would you look at this? It's like it's brand new. Як быццам новенькая. Listen, I know you've got a lot of stuff to carry, but if you have room for a little more, there's something I want to give you. Окей. Хиральные ботинки. Кастомизованные боты з пакрыццём з хіралія. Лёгкія і вельмі моцныя. Та-та-та-та-та-та. Окей. Дякую. You'll drop by again. Good work. New order available. Берем это. Vogue can only be safely transported in a sealed container. And if that container breaks, you've got a toxic gas leak on your hands. You should pack some extra repair spray just in case. Vogue it, and those... Так, ну па-першае, гэта мне не трэба. Давайте погрузим на этой, на байк. Safe travels. Weapons restrictions lifted. Не-не, сус. Стоп. Тут треба так само привязать груз.
О! Вау. If anyone's watching. Ну, насамрэч амаль як у гэтым. Амаль як на грузавіку едзем. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Hello, Sam. Harry, Вітанки, Сем. Wow, just look at it all. this is more Погляди than на enough to гэта. cover us. Нам хопіць. There's something we'd like you to have. This is for you. You got room for it? Не ведаю, што гэта. О, новая лесвіца. Мне насамрэч пакуль не трэба. Come by again soon. Thanks, Sam. Good work. New order. Ну, давайте возьмем гэтай. Order assigned. Перапрацоўваем стары скелет. Забираем матэрыялы.
contribution. Ой, я ж хотела яшчэ взять. Тут яшчэ один заказ замова. Там-там. Всё. You can use those little darlings to stun your enemies and give yourself some breathing room. Just equip and toss. They'll trigger on contact. They do living only, though. They won't do you any good against BTs. Супраць жывых людзей толькі працуе. Дзякую. Order assigned. Ой, приедем зараз. Thanks, Sam. Weapons restrictions lifted. Ой, блин, тут... Упс. Тут трамплін. Нет! Ух. Треба на великой хуткости. Почекайте. Ух. Амаль не долетел. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Prep decontaminating soon. All clear. Welcome, Sandport Bridges. Come a long way, huh? Hope you're cut. Looking, guess you. Кастомизация заплечника. Хиральный мост. Угу, я его уже бачила.
So, here's stuff you brought. Motor and a pouch. They're not like our usual supplies. New designs, like you heard. To think a junk dealer made this. Heard he was a pro, but even so, it's impressive work. I'll notify HQ and try to expedite evaluations. Що стіни зараз розпрацюють нове? Hey, just got the evaluation results from the people at the distro center for those prototypes you dropped off. Looks like both caught their eye. The motor, for one, was impressive. They really couldn't believe it was made from scrap. It can be fitted to a modified truck and be ready to go in no time. They contracted the junk dealer straight away and got it added to the list of supplies that can be fabricated. They had good things to say about the pouch, too. Contract has already been made, and you'll find the pouch in your private room. If you want to customize your backpack, you'll need to drop by one anyway. Anyway, I hope you appreciate what those two did for you, and give this new gear a try. Новое снаряжение. Доставка якоїсь косплеєрші. Або косплеєру. Окей. Звичайно, я... Я пропоную зараз знову протягувати, будувати дороги. Ось. Так что возьмем вот так. You can now use your PCC to construct Cairo bridges. Можна будувати гральні мости. Їм треба менш місця. Іми може користатися тільки персонал Бриджеса. І імі нельга використатися під час таймфола. Ну, поки не будемо. Давайте еще металлу нагрузим, потому что яны у нас тут были, насколько я пам'ятаю. Вось тут вось. О, вон. Угу. Бачу.
Блін, треба було б... А, хоча... Пофіг. Тут не вельми много перевышения будет. Ура! Поглядите на эту прыгожесть. Муа. Ну... Блин, я забыла зарядиться. Я зараз разорожусь. Я бачу. Я ось тут ось бачила десь этот термінал. О, ось. Кстати, яны автоматично не помічаються, треба самим їх знаходити. Хотя? Ой. Ладно. Зараз ми сюди повернемося. Просто ось тут косплеєр прям близько. Коли мы подлучшим до Сетева, то нам меньше треба буде сюди нести этих материалов. Ось уже тут яма. У меня великое питание, як я отсюда выйду, ну ладно. Delivering cargo. Wow, great! You made it! Вау, чудовно! Ти приїхав. I told myself there were bound to be a few scratches, but looks like I was wrong. Can you make it official? Whenever I mention your name to my partner, he gets all excited and starts talking about how much he wants to meet you. Мій партнер вельми хоче зустрітися з тобою. But I'm still having trouble wrapping my head around it. I guess what I'm saying is that I'm okay with trying it out, just without any of the extra strings. If that's an option. Вона така, я зараз поспробую,
Хачу паспрабаваць вашу сеціва, но без пакуль сур'ёзных абяцанкаў, так што на кантракт першага ўзроўня, калі ласка. Яна падлучаецца. Блин, я думала, яна гэта вось гэтая зона будзе. Гэта Конор Брайан, калі вы ведаеце або не ведаеце, вядучы амерыканскі. Дзякуй за тое, што прыехаў, заўсёды хацеў з табой сустрэцца. Я ведаю, што ты думаеш. Гэта отар на маёй галаве? Отар гэта гэты, господи. Яны з сурковай сям'і жывёлы. Ну, карацей, ён тут ж пажартаваў пра суркоў. They eat, sleep, even give birth, all in the water. The only thing they can't do in the water is drown. Such good swimmers, they. Wow. You laughed about as much as this guy. Hey, by the way, you should have this. It'll help you on your way. Yeah, don't worry about me. I've got an otter one. Come on, otter one? That's pretty good. Oh, man. Шутейки за 300. Ну все. Вы ведаете. By the way, that hood was threaded by the hand of my cosplay partner. And she's amazing. It's triple stitched. That's got silk. She's incredible. Wear it and you too can ride the river rapids without fear. Unless you're afraid of looking too sexy. Right? Really? Still nothing? You know what? Fine. Just go. Just go, okay? Yeah, and make the river your friend. That'll be fun. Good work. New order of it. Order assigned. Weapons restrictions lifted. Драная новина. Здається, я отсюда не выйду. Поехала, блин. Поехали. Хоть генератор тут. Так, где? Керамики не хопить.
Могу ли я ось тут, ось так, ось так? А могу. Якраз і у яе заберем материалы, потому что я забыла забрать у яе материалы. Ну, як мінімум паспрабуем. Что, яны прям тут? Ну, объедем туда. Капец, нет! Теплые руки. Угу, все, объедем. Я объезжаю! Объезжаю. Начнем. Я доглядела дораму, мне суммана. А у нас тут была зараз дорама, мы тут дзяўчынку доставляли до хлопца. Ой, мы так близко были до города. І яна яму прапанавала, калі яны зноў сустрэлись пасля вось гэтага ўсяго, і яна яму прапанавала выйсці за яе. Вось. Это было так романтычна. Ну, амаль. Ой, блин. Ой, блин, батарейка. Давай, чуть-чуть. А можно довести? Ладно, я коли что, зараз повернусь за тобой. Hello again. It's always good to see a friendly face. Mm-hmm. Oh my lord, you brought so much. Тримайте. Ура! Другого ўзроўня зброя. Магільчык ацаніў яго прыпеўку. Якую прыпеўку? Listen, I know you've got a lot of stuff to carry, but if you have Все, a little прыпеўка, more, так. there's something I'd Ну, like вось я ж гаварыла, спадабаецца. Яшчэ адні боты.
drop by a... Good work. New order. Робім вось гэтае вось. Я не хочу повертаться сюда до косплеерши. Да ладно. А давайте хутка сюда сходим. Зберем її орнаменти. Угу. Так. Ну, правда, я напаку нікого не косплеїла при нас, но... Should be enough to incapacitate every living thing in range. Oh, and it's coated with a special adhesive that'll ensure it sticks to any surface you throw it at. Давайте возьмем гэтые бомбы ваши. І тады гэта пакуль зложым сюды. Угу. Hello? Sure thing. Тут просто кожный у бункере человек, и он сам себе как-то называет. Вось типа мусорщик, потому что, точнее металлоломщик, потому что он тут металлолом переопрацовывает. Вось киношный режиссер, ну то бок у их такие а-ля кликухи. А я зорка. Так, ты зорка. Ой, снова пару метров проехали и заглохли. Ну ладно. Пойдем своим ходом. Гэтая весёлка не тым бокам павернутая, яна значыць, што там пачвары будуць далей. А як мне тут трапіць? А, всё. Ой, трэба было паглядзець, мабыць, там хтосьці іншы матацыкл скінуў, но хутчэй усяго не. Но мы паглядзелі б хоць. Там далей дарога.
Над вот гэтым всем лайном. Будем ведаць. А вот не будем ведаць, нават зараз туды прывязем гэтыя матэрыяльчыкі. Что вы тут робите? Ладно, не перевезем мы туда материальчик, потому что вы бачите, что тут. До речи. Погляди зараз. Мы гэтай. Я не памятаю, як отар перакладаецца. Гэта жывёла, якая плавае ў вадзе, но яна не гэта. Отер. От это ер. По-английски. Нет. Жывёла у вадзе, ну якая млекопитающий, ён такой яшчэ милый. Як вы меня заметили? Все, мы убежали. Выдра. О, выдра. Так. Дзякуй, зорка. Карацей, гэта капюшон з выдрай. У меня великое пытанне, як мы повертаться тут будем. Я паспрабую тады з іншага боку абысці. Поглядзім, што там. Так, ну тут няма ўжо падшвар, гэта добра. Ну тут гэты горад, дзе выбух быў, так? Так. А, тут конец локации. Блин, я тут не пройду. Не пройду, так? Лайно. Не играйте мне эту милую музычку, что вот все прошло.
Зараз зноў усё пачнёцца. Угу. А, у меня ж ёсць супротив гэтыя. Новая зброя. Угу. Калі што, я вооружена, не падыходзі ты мяне. Это я этому ворогу. Угу. Где он? Вот и далеко. No shame in running away. Это уже проблема. Спробую вось тут пройти. Побач з ім. Угу. У меня экзоскелет яшчэ ёсць, які мне дапамагае больш насіць.
Мгм. Но зараз праблема ў тым, што гэты экзаскелет немного разаражаецца, і таму ў мяне зараз мне цяжка несці. Ну нічога, я ўжо бачу наш destination, наше месца прызначэння. І мы ўжо блізка. Фух. Don't know what these people would do without me. Фізіка, што ён закалебаўся, выглядае падобна. Так, ён тут можа спатыкацца аб каменьчыкі. Ну, зараз ён не спаткнецца, но калі вось ідзеш па як вось там каменьчыкі, то ён спатыкаецца. І нават калі ў цябе няма ніякага груза, ты можаш усё роўна навярнуцца. Калі не паспееш зажаць кнопкі, вось зараз я магу як быццам адной рукой схапіць лямку і другой рукой, а магу абодвума. Вось, абодвума гэта самае надзейнае, но тады ідзе стаміна. Вось, таму што так ён выкарыстоўвае рукі, каб бегчы, но тады ён вось завальваецца з такім вялікім грузам. Угу. Я просто предпочитаю просто трымаць гэтыя две кнопкі, каб просто ён трымаўся і вось і не заваліўся. А то вось я адпусціла і ён адразу на бок пайшоў. Кришталики. Угу. Немного. Но мы яго зараз дацягнем до генератора, не хвалюйтесь. Аж на поход захотелось пойти. Ну, такое надворье. Ты прям як Сэм будешь у дождь. Хорочить по гэтаму всем. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Thank you so much for coming. Mm-hmm. My lord. Thanks again for everything. And be sure to take care of yourself out there. Mm-hmm. Good work. New order available. Так, ой, у меня пофигачило сегодня. У дождже, речі. Треба перапрацаваць. Так, тады робім. І штосьці я яшчэ хацела зрабіць. Гэтую, каб будаваць.
Deploying autonomous delivery bot. Пошел. Thank you for your contribution. Order assigned. Мне треба ось гэта. Мне треба кераміка. Ой, пробач, Сэм. Зараз. Ладно, не. Зараз я гэта ось сюди сложу. Weapons restrictions lifted. Тиц. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Restrictions lifted. Your work is greatly appreciated. Тыц. Угу. Отпочнем. Sam, don't know if you're aware, but you can customize your pack in your private room. Why not give it a try? О, кастомизация бэкпэка.
Хм. Кажется, ёсць тут вось касметика, но мне больш цікавіць вось гэта. О. Мгм. Давайте тады. Ой, гэта якой-то гэтай. Resident Evil. Так, батарейка. Ось сюди. А. Касметика. Не, ну просто калі можна ж гэта штосьці карыснае прычепіць сюды, то ты ж карыснае прычепіш. Ну, зараз вось одну касметику, што такую, як з гэтым, а-ля трюкач на мотоцикле, і мінус, а плюс бы мінус, ну, гэта мы не хацім. Бібішку. Гэта як нашыўкі. Гэтыя рэчы. Кадзіма Productions. Або мама. Што будзем нашываць? Вось тут вось яно будзе па цэнтру. Ну, пакуль так. О. І аксесуарчик, брелочек павесім. Матулю. Во. Матулю так матулю. Так, тут яшчэ штосьці ёсць. Зноў колеры. І гэтых акуляраў зараз можна змяніць колер. Калі б да сэрца бліжэй. Так. Бібі. Ну, сам нарваўся, мужик. Жахлівікі працягваюцца. Па башке. Пастукай. Самы разумны. Так, зорка. Заагрылі бібі, так. Я заўсёды пасля прыбіральнай тут іду ў душ, таму што ён не мое рукі пасля прыбіральнай, таму мы гэта спецыяльна. Зорка, тут гэта яно само змяніла. Вось, трымай, зорка. Замест гарячай вады, так. Так, а што тут яшчэ ў мяне гарыць? Што яшчэ ён хоча, каб я тут змяніла? Памылася, так. А, типа, вось белые ёсць яшчэ, залатыя. Но... Дзякуй, канешне.
Смачно піць, так. Пробачте, я крышечку почитаю, зусім немного. Хотя ладно, тут много зараз будзе. Секретнае прызнанне кагосьці, яны даступны у укладкі інтэрв'ю. Эвалюцыя Death Stranding і жах паміраць. Страх памерці. Смерть заўсёды была канстантай чалавеческай у нашым эвалюцыйным падарожжы. Культуры і цывілізацыі былі пабудаваны на ведах і нават адносінах з смерцю. Бла-бла-бла. З страху гэтага, не гэтага, необратимого конца и разбурения нашей плоти, наши тыя, які былі да нас, распрацавалі розныя тэхнікі, як казаць, напрыклад, як у егіпецкай міфалогіі розныя, як казаць, тэхнікі, звязаныя са смерцю, там муміфікацыя, маскі смерці, вось гэта ўсё. Маска у древности была символом того, что душа пераходзіць з гэтага свету у іншый на вечнасць наступную. Муміі і саркафагі древняга Егіпта таксама з'яўляюцца такім прыкладам. Тыя людзі, якімі ганарылись тады, якіх восхвалялі, ім нават давалі маскі, якія яны клаліся ўнутры саркафага, каб гэты чалавек 100% вечна існаваў у тым свеце, каб ён пераўзышоў смерць і атрымаў несмяротнасць. Малюнкі і фатаграфіі таксама не вельмі адрозніваюцца ад гэтай традыцыі. Гэта проста больш сучасныя варыянты егіпецкіх масак і саркафагах. Усе дасягненні чалавечества, мастацтва, мовы, пісьмо — гэта проста адказ. Можна сказаць, што гэта нават адказ на смерць, як экспрэсія нашых жадань пераўзайсці яго, каб мы штосьці стварылі, штосьці залішылася пасля нас. Вельмі вялікія рэчы робяцца з-за таго, што людзі баяцца смерці, з гэтага страха смерці. І можна нават сказаць, што гэты дрэўні страх смерці і кіруе нашай эвалюцыяй, альбо раней кіраваў эвалюцыяй нашых тых, хто быў да нас. Нават я пайду далей у сваёй тэорыі і скажу, што гэты страх, магчыма, гэты страх і прывёў да нас катаклізм гэты Death Stranding. Точна. Мне ўсё больш і больш так здаецца зараз. Окей. Твой партнёр Джей. Паверні мой чып ад мулаў, хей Сэм, гэта Джей, ты мяне памятаеш, ой, той, як Шаі пісаў. Карацей, зноў флешка, на якой напісана Ві, мулы яе скралі.
Карацей, зараз мы тады пойдзем. Спачатку заказікі развезём, пойдзем да мулаў, там всех вынасіць. А ты выкарыстаў мой капелюш з выдрай? Калі я быў малады, я быў прафесіянальным вядучым, я падарожнічаў па ўсёй краіне і размаўляў на розных мерапрыемствах, сустракаў цікавых людзей і так далей. Я тады спадзяваўся, што я такім чынам аб'ядноўваю людзей і аб'ядноўваю Амерыку. Я сапраўды ў гэта верыў. Канешне, я баюся біці, но у меня есть много сяброў-кур'ераў, так што мы разам тады падарожнічалі з горада да горада. І все меня гаварылі, што я цудоўны вядучы. Я памятаю, калі я ўпершыню взял удзел у мерапрыемстве касплейным. Я не разумею, я да гэтага не разумеў, што гэта такое, но калі я паўдзельнічаў, гэта адчыніла мае вочы. Паказала мне, якой цудоўны можа быць касплей. Многа людзей скептычнага да гэтага ставіцца, но гэта штосьці, што ты не зразумееш, калі ты не пабачыш сам. Поўная трансфармацыя ў кагосьці або штосьці іншае. Я за секунду проста мне гэта спадабалось, і я пачаў сам рабіць касплейныя мерапрыемства. Намагаўся, каб все пабачылі, як цудоўна гэта ўсё. І на адном з гэтых мерапрыемств я сустрэў сваю каханую. Яе касцюмы былі неверагодныя, на іншым узроўні. І не толькі яе тэхніка, таксама яе дух, яе душа, яна превзошла усе мае жаданні. Яна і зрабіла гэты капелюш выдры. Мабыць, ты ўжо прыкмеціў, но калі ты яго апранаеш, ты і сам, можна сказаць, ператвараешся ў выдру. Гэта ж полезна будзе, так? Я хочу падзяліцца яе падзяліцца яе талантамі, яе прагай да гэтага мастацтва з усім светам. Таму я і пераканаў яе, каб мы зараз прыяднались да UCA у наступны раз, калі ты да нас прыйдзеш. Окей, трэба будзе да іх зайсці. Ладно, поехали. О, Биби. Биби. Погляди-ка. Так, сотні мільёнаў гадоў таму выглядаў свет. Тады быў проста адзін вялікі кантынент. Панге. А ты ведаеш, што гэта? Луна. Я пакажу тебе сапраўдную хутка, абяцаю. Уже такі дарослы. Так. Весь свет будзе тваім, каб ты падарожнічаў па ім. Ты зможаш пайсці куды захочаш, нават на Луну. О, мы зараз пойдзем по нашим доставкам.
танки. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Сейчас давайте возьмем себе. Зараз тут груз. Тыц. Sam, it's good to see you. I appreciate you making the trip. Угу. Wow. This is... Тримайте. There's something we'd like you to have. This is for you. Ще одна лестниця, ну мені не треба. Come by again. Thanks, Sam. Good work. New order. Вітаю, Йокашика Самурай. Дякую за фоллоу. Тиц. Deploying autonomous delivery bot. Ну, теорії я зараз сюди поїду. Ладно. Order assigned. Я би забрала би у вас керамику. Не ведаю, мабуть, не бот. Многие подписываются и кудись заходять. Торі я би сюди поїхала би. Типа тиц. Добудувала би ось сюди шашу. Далі не видно. То есть из разработчика, мабуть, японец какой-то. Походу я правильно еду. У нас проблема.
Ладно. Мы тут уже объехали их по полной. Поедем по дороге. Давай. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Decontaminating system. All clear. Welcome. Sand Porter Bridges. Everything. What? Ура! No shade. Я наконец-то зараз змогу поставіць у гараж гэты новый трак. Не могу. Nope. Ну, поехали далей тады будаваць шашу. Ой. Так, поехали будаваць далей. Beginning scan. Have a pleasant journey. Дякую, Йоко Шихамура. Так, забыліся. Дякую за нагадванне. Weapons restrictions lifted. Нічого, тут уже генератор. Зараз тут, я пам'ятаю, ми проїжджали вже тут.
бережна потрапім до этой новой станции. Ну, не новой, без разумения. Эй! Я не специально. Давайте вот так зробим. Хотя... Сколько у меня? Не. Так. Так, питання. Де наступне? Тому що ми тут були. Я тільки ось тут ви щось бачила. Ну, по ідеї, вона ось тут ви зараз. Ну ладно. Не, это той же самый. Ну я на самом деле не веду, треба было его тут отлетать або ні. Так, насамрэч, я думаю, мабуть, ось тут я бачила, ось станція. І ось тут яшчэ одна павінна быць. То бок тут шаша, мабуть, ось так ідзе. А, вон. А, не, это просто генератор. Прочатерся, ну, ось. Отлетел. Ау. Я не специально. Я вот такого. Я зараз, магчыма, тады... Возьму замову и поедем по сюжете. The sticky gun is a weapon that launches an adhesive projectile. Mm-hmm. Gun and projectile are connected by a wire which can be engaged to pull in targets. It's strong, too. Could support up to several dozen kilos. You can use it to secure cargo at a distance.
right out from under a mule's nose, maybe. М. You're a clever guy, so I'm sure you can think up a few Пістолет, який other притягує applications. до себе Just речі. comes down to how creative you can get. And just so you know, Sam, you can use the firing range to practice with the sticky gun. It might be prudent to head there and familiarize yourself with it. Order assigned. Order assigned. Have a pleasant beginning, Stan. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. Someone's happy. Аж одни подписчики в чате, где нормальные люди. Ну, ты тут. А кому еще тут быть? На нашем уже миллионном этом подорожье. Ну, серьезно. Ну і цудовно, що ти підписчик. Мені подобається, все свої, у всех есть емоутки, все равноправие тут у нас. Во у всех. Okay. А я специально не взяла металл и думала, ай, место. Все равно керамика треба. Угу, керамика.
Тут металлы всем потребны. Заражаемся. Раўналевія. Ну, калі хочаш, раўналевія зробім. Не праблема. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Second bridge exit. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. No, it's you. What? Раўнавелія можна? А што гэта? Калі гэта люсівелія раўнавелія, то магчыма. Just so you know, I've... Go ahead and... Яшчэ гранаты? Seeing you in action. Keep it up. Дзякуй. Good work. New work. Ah, a supply request. Up for taking care of it? Thanks, Sam. And we could use more people like you. Mm-hmm. Order assigned.
Тыц. Да будзе шаша. Прихожесть моя. Ну, зараз тоді ще сюди завезу матеріальчики. Машини треба трошки підфарбувати. Нормально. Все добре з машиною нашою. Ой, коли ласка, коли ви тут існуєте інші люди на этом сервері, ну докиньте сюди немножко металу. І все, будьте добрі. Мне теперь цікаво, что вось там справа у горах за шаша. Потому что я думала, что гэта зараз туды повернет до яе. А нет, там штосьці іншае. Потому что, по идее, мне падавалось, что гэта ўсё павінна быць павязана, но оно не павязана. Гэта цікава. Я ребутнула, вітаю всіх зноў. Атрымалась? Ребут атрымаўся, цікава.
З павяртаннем, но это ўвогуле дзіўна, што зараз было штосьці, таму што мне пісала, што ўсё нармальна, стрым ідзе. Я бачыла чацік на кансолі нават, ну, то бок ніякага разрыву не было з майго боку, но я не ведаю, што гэта было. Вось. Ну, тады прапаную зараз пачытаць усё. Пойти на покой. The people down in South Knot City have had to suffer through a lot of terrorist attacks lately. They've not been receiving supplies regularly either. No one's starving, not yet, but a sense of unease is spreading across the city. We need you to bring them as much as you can of whatever you can. Food, oxytocin, the essentials. You'll also be carrying seeds, earthworm and insect protein paste, organic chemicals, and anti-BT weapons. Не у тебе, я чекнула. None of which can be sent У меня by в телефоне a так само не было. A delivery will remind the citizens they're connected to the rest of the country. It will give them hope. And if you can get them connected to the Cairo network, all the better. Кстати, треба приєднати всіх до хірального сетіва. Fragile checked in a little while ago, saying that due to some instability with the beach, she was having trouble making jumps. Until things settle down, she won't be able to help you out. Там якась нестабільність з пляжем, і вона не може зараз нас фастравелить. Окей. Тут Хиралия повышается. Тебе не трэба хвалявацца аб гэтым. Працягвай рабіць тое, што ты робіш заўсёды. Вітаначкі. How's it going? Ну, капец. Нет, тут просто вылетел стрим чамусьці. Не ведаю чаму. Everything looks to be in perfect condition. Thank you, Sam. Зараз набягуць. Ой, ну тады, мабыць, немного пойдзем по сюжетику. Always a pleasure. Good work. New. Попить воды, растягнуть спину. Так. Вода уже кончилась. Пробачьте. Блин. Зараз хутенька тады зробім гэты сайт. Строку страціла, павось Бог. Окей. Сайт будем рабіць. Якой сайт?
Так, я зараз взяла якусь місію. Що за місія? Ну. Магчыма, мне трэба тут штосьці зрабіць. Пачакайце. А. Зараз повернусь. Так, ну что вы, мои хорошие, что у вас тут? Дивись. Я і за водой, і за ежей, можна без ад'ёбіць. Няма... Все, скончываем гэтае ваше ўсё.
Я забыла взять... О, я забыла гэту выканаць миссию. Гайс, мы не пойдем зараз по сюжете. Хотя не, я зараз заканчиваю гэты просто заказ. А я не могу его заканчивать. Ну, прабачце, тады мы... Хотя, мабуть, я могу взять сюжет. Так, сюжет я могу взять. Не можем апрацаваць замову, не можем апрацаваць замову. Чакайце, пакуль праблема не вырашыцца. Сэм Бриджес, прабачце, у нас сістэма скончылась. Адна з гэтых пасылак, яна не выдалась тебе аўтаматычна. Яна для самой Фрэджы. Прабач, што затрымаў тебя тут, вось, абярэжненька. Яны вельмі крупкія. Гэта быў Хікс. Калі вы не памецілі, што гэта ён замаскіраваўся. І вось у нас чырвоная пасылка. Што бы ёй магло бы быць? Ну, поехали. Так, хопить вам в чатике бесоебиться, я уже повернулась.
Не, Зорка, для тебя все нормалёва. Просто гэта, як сказаць, не абражайце адзін аднаго, калі ласка. Вось. What can't you do? Okay. Да будзе дарога. А самого сябе можна? Ну не трэба. Says here the client is fragile herself. Ён мяне падарваў. Careful. The contents are fragile. Што? Зона... А што мне рабіць з гэтым? Добра, што я тады была далёка ад усяго. А вось маленькая термоядерная зброя. Так, тады... А што з гэтым зрабіць зараз? Так, а што мне з гэтым зрабіць зараз? Што мне з гэтай тэрмаядзернай зброяй рабіць? Дзякую, Зорка. Прабачце, я зараз пагуглю. Таму што ўжо 5-я гадзіна стрыма, я не разумею, што тут адбываецца.
Ну, я хвалюсь, что... Что зараз гэтае лайно зноў выбухне. Так бывае упершыню так, што я ад гэтага паміраю ад выбуху тэрмаядзернага, ну так, упершыню. Ну там говорится, что мне трэба его выкинуть в озеро, но я ж не поспею доехать до озера. А давайте я гэта лайно просто тут выкину. Вось тут мылом. Правда, тады шаша разбурыцца, но хоть штосьці. Ладно, нет. Паспрабуем доехать. Давай. Так. Пробачьте, так, у вас там у чатике misunderstanding. Ніхто нікого нікуди не змывае. Все усіх шануюць. І все на гэтым. Я зразумела, кажуць, чаму яна выбухнула, таму што я выйшла за зону місіі. У нас з тобой misunderstanding. Зразумела. Ты гэта, калі што прабач, я говорю, я тут уже сколько стрымлю, у меня уже голова не варыць. Я нічога не разумею. О, тут заховалась. Тогда все. Едем далей. Я, кажись, бачу ось там розкрижування. Мені туди потрібно. Ладно, потім на байк начеплю все, що можна, і поїдемо. Так, тоді.
Thank you for your contribution. Beginning soon. Have a pleasant journey, Travis. Weapons restrictions lifted. Обережно. Треба було брати інший мотик, ну ладно. Ты про кого? Я бачу шашу. Далі яку треба буде побудувати. Ну, як приємно, коли тут нема почвар просто. Просто супер. Папа, бомба. Во как мазут справляется. Jesus, that was close. You saved the city and everyone in it. I love a lot more than I ever did. Maybe there's no way of saving Middle Knot. But South Knot's still here. Because of me. And you. Яна подякувала нас за тое, што мы выратавалі зараз гэты горад. І мы адказалі, што, мабыць, Middle Knot'a ўжо не існуе, но мы тут можам выратаваць іншыя. Не толькі я, но і ты. What happened to you? Што здарылася з табой?
By the time I realized what Higgs was planning, the nuke was already at the city gates. Калі я зразумела планы Хіггса, ядзерка была уже у ворот, у брам горада. Я проследила, где она была, и хотела вынести ее. Но Хиггс все ведал спочатку. И он споймал меня за брамами. Все еще с ядеркой у моих руках. И в наказание он раздел меня, и потом призвал дождь. Послухай, Фрэджайл, у меня есть пропанова до тебя. Хочеш проживати остатки свого життя пошкодженою? Або допоможеш нам? Усё, што калі хочеш, калі ты хочаш выратаваць сябе, просто тэлепартуйся. Або калі ты хочаш выратаваць гэтых людзей, то просто возьми ядерку і унесі яе. Ты будзеш гераіняй, но тебе патрэбна будзе прайсці праз дождж, каб гэта зрабіць. Ты аддаш многа свайго часу гэтаму гораду. Бачиш, по правді, мені пофіг на своє лицо. Тому я його і ховаю. Но ти любиш свою внешність, не так ли? Могу поспорить, що татка тобою ганорився. Дякую великий за хайп-трейн. Не хвалюйся. Бачиш, я хочу, каб твоє лицо было як гэтым. Твоей адзнакай. Навошта ты мяне прэдаў? Навошта ты гэта зрабіў? Таму што я знайшоў кагосьці, хто дапаўняе мяне. Хтосьці, хто не патрабуе ад мяне маскі. Мой совет тебе. Нават калі ты выратуеш Сауфнот, ты ўсё яшчэ будзеш вядома як тая тэрарыстка, якая ўзарвала Мідлнот. І твой лік заўсёды будуць ведаць як лік тэрарысткі. За табой будуць паляваць. Хоць на цябе і прамацуюць налепку, ты ўсё роўна зламаешся ў транзіце. Ну так, што скажаш? Я возьму ядерку. Я не ломаюсь так легко. Ну, удачи тебе. Я возьму гэтую шкоду и ядерку. Я не ломаюсь так легко. Я возьму гэтую шкоду и ядерку, и не ломаюсь так легко. Потому что я фрэджайл, но я не такая хрупкая.
there it is. Так вось што You are a здарылася. goddamn hero. Ты сапраўды гераіня. You did the right thing. Ты зрабіла правільную рэч. This belongs to you. Гэта належыць цябе. I'm no hero, Sam. Я не гераіня, That Сэм. choice I made, Гэта выбар, якой я зрабіла. I've regretted it ever since. Я... All I had to do was jump, and I could have saved myself. Я думаю, што я зрабіла не той выбар. Instead, Я павінна была you saved a проста city. тэлепартавацца і выратаваць More than цябе. that, you Но gave ты people выратавала hope. горад і дала людзям Well, надзею. now there's only one person left for me to save. Цяпер I'm gonna make толькі each адзін regret people чалавек crossed me. By killing him? хоча, каб я яго Can't. выратавала. He's way more powerful now than he was before. Я, карацей, Хік заплаціць за гэта, но ён зараз мацнейшы, чым ён быў раней. Но ты можаш з ім разабрацца. Ты мог бы. But promise me, Но абяцай, promise me you'll leave him alive. абяцай, There's што ты something I wanna будзеш, ask him to his face. што ты яго не заб'еш. Я хачу кое-што ў яго And now. запытаць. And I Ты want to know why he м, betrayed me. Ты будзеш пытаць яго? Do you want it? Цяпер буду. За тое, што ён мяне прадаў тады. Хочаш? Прабачце, вялікі, зараз кончыцца кат-сцэна, я все прачытаю, што там у чаціку адбываецца. Sam, Сэм, don't forget about the supply run to South Knot City. не забудь, што тебе ўсё яшчэ трэба дастаўку дарабіць у Сауфнот, у южны горад. Incredible work, Sam. To think someone managed to forge an order with Fragile's name and nearly got you to deliver a nuke. If you hadn't disposed of it, an entire Knot City would have been blown to Kingdom Come. I really can't thank you enough. Так, все, я бачу. Дзякуй, вялікі крывчанка, за гіфт-сабы. Все падзякавалі, каму падаравалі, калі ласачка. Ну, я не бачу дакладна каму. Здаецца, зоркі прыляцела. Здаецца. Люсівел, тебе таксама, мне здаецца, прыляцела. Мэндрейк. Ну, у меня зорачка стаіць. І Великс, калі гэта... Калі што, дзякуй. Калі гэта быў глядач. Або гэта прыляцела рандомным, проста фаловерам. Дзякуй, вялікі крывчанка, зноў все, калі што, крывчанка таксама стрыміць. І па начам, Люсі, ты тут любіш у нас гэта начныя стрымы, так што, калі ласачка. Што у вас тут адбываецца? У нас тут хайп-трэйн адбываўся. У меня нават зламаўся чатик на телефоне, зараз я перезапишу прыладу. Таму што Twitch зламаўся ад такога. Мне раней хтосьці падараваў Люсі, по-моему, Скаймарк, но я не упэўнена. У яе ботам не радая. А ты бот? А ёдзе паглядзець, што паглядзець?
Не ведаю дзе. Хаця калі ты памятаеш на яком маім стрыме, то мабыць у мяне захаваўся запіс і ты там можаш пабачыць, калі там запіс ёсць чаціка. Ну, на твічэ. My curiosity keeps me confused. Beginning scan. Scanning Still I bridge stand here on my own, ID. Welcome to South Knot City. Proceed to distribution nothing center. left to lose. Я хочу паслухаць песенку, но я ведаю, проста зараз я заеду і яна скончыцца. А мне цікава. Так што пакуль слушаем песенку. And with the rain I don't accept, wash away my sins. Decontaminating suit. Battery low. Please charge vehicle. На жаль, я не ведала слоў, і я проста хацела есці, у меня тут ежа стаіць побач. І я жую. Жевала. Вось. Great to see you, man. Мгм. You don't know how much we've been looking forward to this. Як добра цябе пабачыць. Мы так доўга гэтага чакалі. Gotta start with those who need it Многа most. тут хвараючых. Everyone ought to get a share. We really appreciate it. Ще на вечерю салатик і куриця. Сколько песенок. So is it true the chiral network is finally Это becoming правда, что наконец хиральная сетева запрацавала? Не могу поверить. It's not a dream. And yeah, Адчуваецца як мара. Ну гэта не мара. Давай, подлучай нас. Окей. Дякую, Мендрейк. Зброя. Ой, зноў лор. I don't think we could have survived without Я не outside думаю, что мы могли бы выжить без допомоги извне. make repairs more manageable. It could help us finally get back on our feet. Хіральная сетева нам так вельмі дапаможа, мы ўстанем на ногі. Калі мы страцілі Мідлнот Сіці, мы думалі, што не будзе канца гвалту. Я прачынаўся і думаў, што кожны дзень будзе апошні. Ну, вось мы тут. Let's just say I don't believe in miracles or luck. Hell no. I believe in Я проста скажу, што я не веру ў цуды або ў удачу. Гэта людзі ратуюць адзін аднаго, як ты зараз. I'm sorry. Трэба дапамагаць іншым. We really appreciate it. Мы вельмі гэта цэнім. Supplies are ready and waiting. Добрая праца, Сэм. Need to tell you to take care when you come fetch them. Вось твои рэчы. І навошта мне столько зброі?
Дзякуй, Сэм. Saved South Knot Ты City and выратаваў brought South our Knot people City closer together. і яшчэ бліжэй аб'яднаў нас. Ты уже на Halfway to making паўпуці, us whole again. на паўпуці, каб нас аб'яднаць зноў. Something I need to tell you. Я павінна цябе штосьці распаві... Сэм, сувязь з Амеліяй прорвалась. Магчыма, праблемы з гэтым, з правадамі. Сэм, побач з табой хіральны гэты шторм. Гэта можа аб'ясніць тое, што ў цябе няма зараз сувязі. Выйдзі і паглядзі, што там. Но насамрэч, давайте мы ўжо наступны раз паглядзім, што там, таму што я ўжо стамілась. Мы ўжо доўга тут гэта ходзім, бродзім. Мы зараз вельмі доўга будзем чытаць, таму што у нас тут дафіга проста лора нам прилетела. Так што падрыхтавалі, взялі там, я не ведаю, свае кніжачкі. У нас зараз будзе аўдыё-падкаст з лорам гэтай гульні. Вось. Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity. Шыткі залоўкам, так. Дзённікі падрыхтавалі. Вось. Гэтае слова. Ну што, Бібі, усё добра? Hey, Bibi. Окей. Я дома забыл. Ну, ідзі дамоў тата. Дадому, прабачце. Так, апошняе піва на сёння я загубіў. Ну, завадзі новый, набывай. Right in your face. Піва захацелася, а дрэнна. Так, ну што, давайте спачатку засейвімся на ўсякі выпадак і включым музыку. Дадзеныя. Інтэрв'ю. Сітуацыя пасля першага інцыдэнта Death Stranding. 3 гады таму Дайв Хартман напісаў гэты артыкул у штаб-квартыры Брыджеса. Здарылася серыя вялікіх выбухаў, не столькі серія, яны былі адначасова і па ўсяму свету яны здарыліся. Мировые телекоммуникации просто знішчылись, вырубились, нічога не працавала. Мы просто пабіралі, што маглі, і намагались просто зразумець, што здарылася. Тады нічога не было незразумела, падавалася, як быццам пекла здарылася. Ну і зараз мы таксама мала ведаем. Дзяржава падумала, што гэта была тэрарыстычная атака.
Таму што тады іх многа здаралось, но хутка все пабачылі, што гэта было не так, што гэта было штосьці іншае. Кратары пасля гэтых выбухаў былі незвычайныя. Не было ніякіх абломкаў, не было пылі. Нават галоўныя навукоўцы не маглі сказаць, што гэта было, таму што нават метэарыты па-іншым іншыя кратары залішалі. Таксама не было ніякіх слядоў нейтроннай радыяцыі, альфа-лучэй. Но мы ведалі, што гэта была і не ядзерка. Некаторыя з часціц, якія мы дэтэктавалі побач з гэтымі кратарамі, зараз мы ведаем, што гэта хералій. Мы не ведалі, што гэта было. Чым больш мы гэта вывучалі, тым больш нашы навукоўцы прыйшлі да таго ж самага вывада. І не толькі нашы, па ўсяму сусвету. Што гэта быў результат эвента анігіляцыі. Якраз тады і пачаўся гэты феномен хіральных хмар, і пасля гэтага все камунікацыі з іншымі краінамі па ўсяму сусвету, калі хмары пачалі у паветры фарміравацца, то тады все камунікацыі знішчылись, да спутнікаў связь з арбітай была пашкоджана. No blue in the intervented river. У гэтай вясёлкі, якая з'яўляецца там, дзе гэтай пачвары і дождж часовы, няма сіняга колеру. Напісана Дэдманам год таму. Мы людзі вельмі складныя, мульціцэлюлярныя, мультиячейкавыя, мультиклетковыя арганізмы. 60 трыльёнаў клецін унутры кожнага з нас. Колькі з гэтых клетак неабходна быць памерлымі, каб чалавек памёр. Дакладна ли гэта клеткі, што клеткі, як это, з клетак сыходзяць тое жывымі або памерлі? Гэтыя пытанкі яны акадэмічныя, відавочна. Ну, і мы зараз жа ведаем, што кропка смерці не можа быць вылікавана па нашым клеткам, па ліку клетак. Ну, з іншай кропкі погляду ніхто не можа адказаць на пытанне існавання дэгенератыўных хвароб, якія знішчаюць усё больш і больш клетак. Яны залішаюць залішаюць арганізм напалову памерлым. А што наконт мяне? Большасць маіх органаў былі собраны з іншых людзей. Но яны ўсё яшчэ працуюць, відавочна. Но, магчыма, іх арыгінальныя владельцы. Можна ли сказаць, што не жывы такім чынам? Я сапраўды не ведаю. Дарэчы, чуў ли ты пра такой маленькі эксперымент, якой аднойчы зрабілі з землянымі чарвямі? Іх від называецца C. elegans. Яны вядомы за тое, што яны свецяцца сінім под ультрафіолетавымі прамянямі, но толькі калі яны паміраюць. Падаецца, што гэта рэакцыя ад
анфраналічнай кіслаты, якая ёсць у іх арганізмах. Гэта вядома, што таксама гэты феномен называюць флюаресцэнцыя. Сіні гэта колер смерці, падаецца. Антраналічная, мабыць, я не ведаю, як гэта перакладаецца. Анфраналічная кіслата. Такім чынам, гэта не можа быць супадзеннем, што ў гэтай вясёлкі інвертаванай няма гэтага колеру. Таймфол узмацняецца ў зонах, павязаных з пляжам. Гэта нейкім чынам павязана з хіральнымі часціцамі, якія узбуджаюцца. Так мне падаецца, як мінімум. У гэтых прасторах, якія павязаны з пляжам, электрамагнітныя хвалі з сіняй частатой могуць падарожнічаць лёгка праз шов. Тым самым яны праходзяць на пляж і не залішаюцца тут у нашым свеце, у нашым вымярэнні. Некаторыя людзі думаюць, што некаторыя людзі думаюць, што туды на пляж ідзе гэты сіні колер з гэтай вясёлкі. Но насамрэч, хто ведае, факт у тым, што сіні гэта моцны, сіні колер моцна павязаны з смерцю. Гэта супраць гэтага няма ніякіх аргументаў. Вітаю, Алексій, дзякуй за фолоу. Рудзі, божухна, вітаю, Рудзі, і дзякуй за гэты. За рэйд. У нас тут канец стрыма, мы тут пад музычку чытаем лор. Вось. Так што, калі кагосьці гэта не цікавіць, то дабраны шарігана, так. То вось, можаце ісці спаць або засынаць пад гэты аўдыопадкаст. Алёртаў, на жаль, зараз няма, таму што я стрымлю напрамую з PlayStation 5. Но калі я буду стрыміць з ПК, гэта, дарэчы, будзе праз нядзелю або 2, калі у нас будзе Summer Game Fest, будуць трансляцыі, і я буду каментаваць, калі што. Глядзець, што там анансуюць, што пакажуць. Death Stranding 2 пакажуць, дакладна, магчыма, фінальны трэйлер якой-небудзь. Вось. І тады я праганю все алёрты за гэты месяц. Вось. І, дарэчы, трэба зрабіць алёрт на гіфт сабак. А будзем сядзець, рофліць будзем. Вось. Зорка, калі ты тут, то я прапаную цябе далучыцца. Вось. Тан-тан. Ну і калі я дачытаю, то мы відавочна пойдзем у рэйд. Но тут многа чытаць. Я сразу папераджаю. Вось, всех. Ладно, працягваем. Велізарныя біці. Велізарныя падшварныя. Напісаў Хартман 2 гады таму. Наступная справаздача заснавана толькі на гэтых на сведках, на дакладах сведкаў, доказаў таго, што далей будзе напісана. Мы прапануем, што мы наставим на тым, што у нас няма independent. Няма верыфікацыі незалежнай, ніякай гэтых фактаў. Есть некалькі тыпаў біці. І ёсць спосабы, з якімі мы зможам
жывыя, карацей, есть спосабы, з якімі BT узаемадзейнічае з жывымі арганізмамі. Нейкія BT актыўна шукаюць людзей, а іншыя проста намагаюцца прывабіць нас да іх. Усё яшчэ некаторыя могуць есці сваю дабычу, і тады здараецца void-out, выбух вялікі, якой мы бачылі ў пачатку. Ну, гэта не толькі іх ролі або іх паводзіны, па якім мы іх адрозніваем. Іх псіхалогія таксама іншая. Больш таго, у нас ёсць анекдатычныя доказы, якія прапануюць, што існаванне некаторых сапраўды велізарных BT. Но гэта цікава, што яны, што па сведкам у іх ёсць пупавіна, і гэта як быццам, господи, як у дзіця, якое наражаецца, у яго з мацер'ю гэтая сувязь праз пупавіну, я забыла, як гэта называецца. Велізарны BT, падаецца, што велізарны BT складаецца з энергіі К некалькіх забітых індывідуалаў. У рэзультаце сувязь паміж кожным чалавекам і яго пляжам загублена. І ў рэзультаце BT не маніфестуецца і ў рэзультаце у BT няма вось гэтай пупавіны. Пупавіна. Гэта ў тэоріі. То бок у всех BT звычайных яна ёсць, а ў гэтага велізарнага яе няма. Окей. На жаль, я сумняваюсь, што мы можам даведацца больш пра гэтых істот, пакуль хіральнае сеціва працуе. Пакуль хіральнае сеціва не запрацуе. Но гэты дзень хутка настане. Окей. Інтэрв'ю прэпераў, тых, хто жыве ў бункераў, фармеры часавога дажджа, год таму, фермеры, вяскоўцы. Я раней быў эколагам, Амелія вельмі цаніла гэта, і даследаванне маёй жонкі пра Timefall і яго эфекты на расліны. Яна прапанавала гэтую тэорыю, што яго можна выкарыстаць, каб хутчэй збіраць уражай. Бачыш, Timefall моцна змяніў экасістэму ўсяго кантынента. Відавочна, я ведаю, но мы не можам гэта спыніць. Так што ў нас з'явілася ідэя выкарыстаць гэта на нашу карысць, зарабіць наша наваколле лепш, а не горш. Канешне, гэта лёгка ўсё сказаць, чым зрабіць. Напрыклад, гэтыя кратары пасля гэтых void-outаў, выбухаў. Мясцовая хіральная плотнасць такая вялікая, таму там і заўсёды ідзе хіральны дождж. З усім гэтым забруджваннем ты думаеш, што гэта все ператварыцца ў вельмі зялёныя луга і вось гэтае ўсё. Но, на жаль, так не атрымліваецца. Там нічога не расце насамрэч. Магчыма, Timefall, часовы дождж, зрабіў штосьці з зямлёй там. Но па праўдзе я не ведаю.
Таму я і мая жонка і праводзім гэтыя даследаванні. Но павінен сказаць, што я не думаў, што Timefall можа быць раней я не думала, што Timefall можна выкарыстаць, каб дапамагчы вырашчваць яду. Сама ідэя была Амеліі. Так што таксама яна тут прылажыла руку. Зараз я пралістаю. Інтэрв'ю з металаломшчыкам 6 месяцаў таму. Неверагодна, не так ли, гэты гадзіннік пясчаны? Бачыш, як песок наверх цячэ? Таму што там унутры хіральныя часціцы, таму ён і рухаецца так. І паглядзі на форму гэтага шкла. Такое элегантнае, такое делікатнае. Прям так, як дзяўчынка, якая яго зрабіла. Цяжка паверыць, што ён з гэтага сусвету ўвогуле. Но яго зрабілі чалавечыя рукі. Вар'яцтва, не так ли? Не дзіўна, што все ў Сауфнот, у горадзе южнага вузла ведаюць пра яе працу. Можаш уявіць, як я сябе адчуваў, калі яна мне яго падаравала. Спадзяюсь, што можна сказаць, што гэта быў падарунак, падзяка. Яна прапанавала мне, яна запытала мяне пачаніць яго для яе. І гэта ўсё, што я атрымаў. Ты ведаеш, я зрабіў працы для розных людзей, но ніхто з маіх кліентаў ніколі не рабіў такое для мяне. Большасць проста ставіць себе декалькі лайкаў, і на гэтым усё. Не поймі мяне неправільна, нічога такога дрэннага ў лайке або дзвюх, упадабайкі або дзвюх. Гэта проста гэта іншае. У гэты момант яна дала мне гэты гадзіннік. Я ведаў, што я хацеў быць з ёй. Но гэта ніколі не здарылася. Я не зроблен для кахання або для адносін. У меня няма гэтага здольнасцяў для гэтага. Іншыя людзі пужаюцца мяне, шчыра кажучы. Усё яшчэ, нават калі мы не можам быць разам, у мяне хоць будзе гэты гадзіннік. Так, зноў журналы невядомага чалавека. Журнал номер 5. Х і К, цела і душа. Калі яны раз'ядняюцца, ты паміраеш у гэтым свеце, як мінімум. Гэтая смерць не канец. Пакуль твая душа мае цела, куды яна можа павярнуцца, ты можаш перарадзіцца. Больш-менш. Таму людзі пабудавалі грабы і саркафагі, каб захаваць цела, каб душа да яго мела куды павярнуцца. Я вывучыў усё гэта з старой кнігі, якую я знайшоў. Wisdom of the Egyptians. Досвед егіпцян. Там много цікавых рэчэй пра смерць і як яе превзойти. Або пераабароць. Напрыклад, залатыя маскі смерці фараонаў.
тыя, якія дэкарыравались з выкарыстаннем, ну, тады яны думалі, што магічных рэчэй і напісаў аб прэстыжы і моцы уладальніка. Я раскажу цябе, што я хацеў вывучыць усё пра пляж, і тое, што і гэта дзіўна, тое, што егіпцяне пра гэта ведалі, пра яго існаванне. Таму я вырашыў даць таксама сябе даць маску. Ну, гэта дзённікі Хіггса, окей. Не маску смерці, но тую для жывых, для правяшчых. Сёння апошні дзень, калі хтосьці пабачыць мой лік, мне ён больш не патрэбен. Ну, гэта дзённікі Хіггса, но ён тады пачынаў добра, ён увогуле нармальны быў чэл. Старонка 6. Станцыя Брыджэс на захад, яе толькі што захапілі тэрарысты. Яны выкарысталі выбух, каб гэта зрабіць войдаут. Яны скінулі труп побач з станцыяй і дазволілі яму разлажыцца. Ну і такім чынам гэта прывлекло біці, пачвар да людзей. Па чуткам деманы пачулі, што Брыджэс экспедыцыю збірае на захад, каб перабудаваць Амерыку. Спадзяюсь, што ім гэта не спадабалось, тэрарысты, сепаратысты, ізаляцыяністы. Все гэтыя людзі, якія гавораць пра Амерыку, яны іх ворагі. Як быццам гэта старая дзяржава, старыя людзі намагаюцца зноў іх закаваць у цэпі і зрабіць індывідуума падчынённым калектыўнаму грамадству. Яны прапануюць... яны пытаюць, што для іх у гэтай іх новай Амерыкі. Калі сённяшні трыумф, заўтрашні кратар. Тата раней мне такія ж трыады пеў. Гавору, што Амерыка ніколі не рабіла нічога ні для каго. Таму мы і пачалі жыць у бункеры. Лепей жыць у дырэ, чым там пад іх пальцам, і гаварыў ён. Так, ён быў святы, мой татка. Я намагаўся збегчы некалькі разоў, но ён павяртаў мяне назад. Я змагаўся і крычаў. Но ён, кажусь, яго біў. Вось. І нагадываў яму, што гэта зноў паўтарыцца, калі ён будзе яго не паважаць. Но гэта ж каханне, не так ли? Або любоў? Любоў. Ён проста даглядае за мной ад зла гэтага свету наружнага. Ну і ўсё ж такі я павінен яму сваім жыццём і сваім сілам таксама. Упершыню, калі я адчуў біці, гэта было, калі я трымаў яго за момант до таго, як ён пачаў разлагацца.
Таксама як тады, калі я ад цела пазбаўляўся таго бункернага. Мой тата паказаў мне, што трупы яны каштоўныя і вельмі моцныя рэчы. Яны больш, чым бомбы. Тэрарысты павінны ставіцца да іх з павагай. Старонка 7. Год невядома, калі гэта было напісана. Раней я працаваў з рознымі кур'ерамі, якія абслужвалі цэнтральную частку страны. Трэба было зрабіць. Або тады нас бы проста паглынулі іншыя. Маю службу бы паглынулі. Ведаеце што? У іх лідаркі ёсць Думс. У меня ёсць адчуванне, што мы з ёй пасябруем. Деманы і тэрарысты пачалі ўсё больш і больш агрэсіўна дзейнічаць з таго моманту, калі Брыджэс адправіла сваю экспедыцыю. Як быццам біці і мулы гэтага было недастаткова. Зараз у нас яшчэ мы павінны яшчэ назіраць за гэтымі зараз мы яшчэ павінны назіраць за гэтымі дурнямі, калі мы робім дастаўкі. Ну і ўсё яшчэ гэта яшчэ больш прычына, каб нам аб'яднацца з імі, арганізавацца. Я і моя новая партнёрка, мы размаўлялі пра кансалідацыю нашых аперацый, каб мы змаглі больш тэрыторыю пакрыць, большую тэрыторыю кантынента. Калі атрымаецца, я спадзяюся, што гэта зробіць нас амаль як ЗША раней. Розныя структуры і метады, но падобная ідэалогія. Іншыя структуры і метады, но падобная ідэалогія. Глыбокая і падчыняючая вера у важнасць супольнасці. Но дьявол у деталях, не так ли? Правила структуры нельзя дозволить людям робить решения самих за себе. И тут есть риски. И у гэтым и есть риски. Нельга дазволіць паўтарэння гэтых мінулага з яшчэ аднымі злучанымі штатамі Амерыкі. І гэтыя деманы, яны не будуць думаць самі за сябе. Напрыканцы ўсяго супольнасці патрэбен моцны лідар. І па праўдзе гавара, я думаю, што мне гэта, што крыцей я зроблен для гэтага. Так, перапынак на вадзіцу. Фух. Далей, 8-я старонка. Па чуткам, які я чуў ад маіх новых партнёраў, я пачуў чуткі, што здольнасці маёй новай партнёршы не вельмі моцныя. Я ведаю, што ў неё ёсць Думс, но яна на зусім іншым узроўні. Што наоборот, што яна вельмі моцная. Я гавару цябе, я ніколі не бачу штосьці такое. Не толькі яна можа бачыць біці, но таксама яна можа выкарыстоўваць пляж. У параўнанні з ёй мае здольнасці гэта нішто. Проста якія-небудзь фокусы і ўсё. Фокусы з трупамі, вось і ўсё.
но гэта не значыць, нічога не значыць. Пакуль мы з ёй разам, то ўсё будзе добра. До таго, як мы сустрэлись, меня павязывалі ліміты маіх здольнасцяў. Я быў як быццам сляпы чалавек, якой проста ў цені ходзіць у гэтага сусвету таемнага. Но зараз за яе я магу сапраўды пабачыць пляж. З ёй побач я магу змяніць свет. Не толькі у тое, што было, но і за старымі ЗША. Не з такімі, якімі іх бачыць Бріджес. Штосьці новае, штосьці вечнае. Прямо тут і зараз. Свет, дзе мы свабодны рабіць все, што мы хацім. Ну, так, окей. Ну, карацей, гэта дзіўна, што у іх не былі такія моцныя здольнасці, но калі ён зафрайджайл, ён патрапіў на пляж і змог іх далей развіць да таго, што ён мае зараз. І прызываць гэтых пачвар. Апошняя старонка. Здольнасці маёй партнёркі надзвычайныя, відавочна. Но глыбоко ўнутры я ведаю, што двое з нас мы асобна у нас няма таго, каб зрабіць маё виденне ў рэальнасці. Сапраўдную свабоду для всех людзей. Усё, што я зрабіў, гэта усё, што мы зрабілі, гэта мы працягваем рабіць тое, што насамрэч не вельмі мае сэнсу. Нават і падаецца, што гэта аб'яднае людзей, і гэта ўсё яшчэ далёка ад таго, чым гэта павінна быць. Тайфол, біці, хіральныя хмары, всё гэта і больш служыць, адразае нас ад астатніх істот. І я павінен сказаць, што я не думаю, што гэта калісьці зменіцца. Нават людзі, як я і мая партнёрка, у нас ёсць свае межы. Но зараз я сустрэў кагосьці, у каго іх няма. Кагосьці, хто можа выратаваць свет ад гэтага вар'яцтва, зрабіць яго зноў цэлым. Сабраць зноў нашы разбітыя часткі. Окей. Свет асексуалаў 3 гады таму. Ад саветніка Бріджес штаб-квартира. По нашим запісям зараз здарылась вялікая адмова ад фізічнага кантакта і інтымнасці. Гэта быў феномен, якой назіраўся яшчэ до дэфстрэндзінгу. Па адной справаздачы, напрыклад, пра наш чацік, так, па адной справаздачы, напрыклад, дэталі павялічваючыся папулярнасцю стыля жизни без секса. Ну, короче, ёсць справаздача або артыкул, дзе вось яшчэ до стрэндзінгу, дзе была вось гэтая тэма, што сярод моладзі павялічваецца папулярнасць жыцця без сексу. Вось. Усё больш вялікі адсотак маладых людзей пачаў самаідэнтыфікавацца як асексуалы. Яны гавораць пра тое, што яны не могуць адчуваць пачуццёў, жадання або прыцягальнасці да іншых людзей. Вось. Добра, што мы старыя, так.
По сведкам, такія людзі амаль не мелі не заводзілі дзяцей або не у сексуальныя дзеянні не ўступалі ніякія. Но трэба сказаць, што існуе многа іншых унікальных сексуальных ідэнтычнасцей, якія былі прызнаны у той перыяд. Напрыклад, дэмісексуалы, якія не могуць сфарміраваць сексуальнае прыцяжэнне без эмацыянальнай сувязі, а таксама ёсць панрамантыкі, якія прыцягваюцца да іншых людзей без абмежавань аб гендары, аб іх арыентацыі. Но гэта можа быць не толькі сексуальны прыцяг. По одной теории Стрэндзінг катаклізм зрабіў хутчэй гэтыя працэсы праліферацыі гэтых арыентацый. У жудасным новым свеце, у якім пачвары ходзяць па свету і анігіляцыя гэта кожнадзённая справа, людзі немного абасобілись ад эмацыйных сувязяў з іншымі, хоць мы не бачым памяншэння именно у біялагічнай ферцільнасці ў людзей, лічбы нараджэнняў уніз пайшлі драматычна пасля катаклізму. Конечно, постапакаліпсіс, прабачце. Гэта моя ремарка. Но з гэтым яшчэ і сексуальны гвалт і харасмент таксама пайшоў уніз. Што прапануе тое, што секс гэта проста ўжо зараз не ў галавах у людзях, няма яго ў думках у людзей, або вельмі мала, у малай колькасці людзей, божах, прабачце. Для лепшага або для горшага. Но у нас зараз няма ніякіх эмпірычных дадзеных, па якім мы можам гэта зрабіць прям дакладную статыстыку. Но па нашым назіранням зараз большую колькасць папуляцыі можна аднесці да асексуалаў. Вось так вось. І внизу метка на ревью. У гэтым артыкуле вельмі чуткія тэмы падымаюцца, якія могуць лічыцца дыскрымінацыйнымі. Асноўная тэорія гэта тое, што павышаная самаідэнтыфікацыя гэтых людзей з такімі арыентацыямі была выклікана павышанай грамадскай бачнасцю і прыняццём. Гістарычныя запісы сведчаць, што індывідуалы
якія ідэнтыфіцыруюць сябе за мяжой цэнсгендернай гетаранарматыўнасці, яны сустракалі моцную дыскрымінацыю і нават наступства былі у сапраўдным жыцці вельмі дрэнныя для іх, што прыводзіла да іх самападаўленню і хаванню як стратэгія выжывання. Ой, прабачце. Но у шырокіх колах прынята верыць, прынята тое, што розныя фактары ўнеслі ў тое, што вось гэтую сучасную ў іх свеце зніжэнне сексуальнай актыўнасці і нараджэнняў і до і пасля катаклізму стрэнсінгу. Но зараз вывучанне працягваюцца. Так, мы гэта дачыталі, но у нас яшчэ 18 імейлаў. Что у нас тут гуляю уже? Ладно, далей будем слухать. Вільям Лейт, Middle Knot City. Ён просто нам распавядае, такая, што яго ядзеркай падарвалі. Так што рабіць там ёй парады? Насамрэч, калі чалавек сапраўды асексуал, то прыняць усё, то бок калі няма іменно пачуццёў, то насамрэч гэта не хвароба, гэта проста адсутнасць чагосьці. Но, скажем так, прыняць сябе і жыць далей. Вось. А калі ты хочаш стасункаў, но не можаш іх атрымаць, то гэта ўжо немного іншае. Гэта ўжо involuntary celibate, не дабравольна цэлібат. Вось. І гэта іншая праблема, і там іншае рашэнне. Middle Knot, горад сярэдзіннага вузла знішчылі. Ты, магчыма, чуў пра Middle Knot City, як яго ядзеркай разбамбілі пару гадоў таму. Гражданскіх людзей, супрацоўнікаў, всех і всё. Всех і всяго не стала у адзін міг. Гаварылі, што гэта тэрарыстычная атака, деманы. Адкуль яна ўсё гэта ведае? Я проста даўно жыву ў гэтым свеце. Вось. Бачыла яшчэ мінулае стагоддзе. Бачыла татаро-мангольскую. Як так было? Там было, зараз падаецца, што утульна вельмі. Но мне здаецца, калі б павярнулись бы мы там, и такие, что, где, нельзя с телефона заказать такси за копейки, трэба там вызывать, вось гэта все. І увогуле наши все гэтыя інтэрнэты. Мы без іх, нам было б цяжка зараз, тады. Тады ж мы не ведалі, што такое можа быць. Ладно. Тэрарысты, деманы, даўбаёбы. Ой, водичка. І Фрэджал потрапіла таксама ў гэтую бойку. Хаця я не ведаю дэталі.
калі коротка, яны пачалі сканаваць дастаўкі зараз гораздо больш больш уважліва. Демоны долбоёбы. Ну тут assholes написано. Assholes долбоёбы. Гэта ён сказаў, Вільям Лейк, гэта не я. Но зараз гэтае сканаванне больш уважлівай не зрабілі ніякай розніцы. Мы бачылі адну трагедыю за іншай. Мы страцілі палову South Knot City пасля гэтага. Палова гэта лепей, чым увесь. Так вось чаму гэты горад зараз тут напалову. Разрушен новость, палова яго ўжо ўсё яшчэ ёсць. Палова гэта лепей, чым весь. Ўсё яшчэ многа людзей загінула. І астальных гэта вельмі патрасло. Яны пачалі думаць, што прыяднанне да UCA гэта быў самы горшы выбар, якой яны зрабілі. І потым усё больш і больш людзей гаварыла гэта ўслух. Чым больш параноя распаўсюджвалась. І нават за мяжу гораду такія думкі пачалі распаўсюджвацца. Ну і, конечно, бункерныя вельмі хутка гэта падабралі гэтую думку. Можна падумаць, што калі ты далучан да сеціва, то гэта больш спакойна, но мы ўсё яшчэ не ведаем, што рабіць з гэтымі тэрарыстамі. Дрейк? Ой, блин, тут же Дрейк, по-моему, ёсць. Магчыма. Но я супраць Дрейка. Дрейк дрэнна. І, дарэчы, мне ён зараз прыляціць гэты мьют гэтага стрыма за Дрейка. Таму я супраць. Дык ён фейкмен Дрейк? Та не, ён сапраўдны Дрейк. Што ж Дрейк набіў? Просто загуглі Кендрик Ламар і Дрейк і пачытай, што тут зараз здарылася. Карацей, мы ўсё яшчэ нават з гэтым сецівам не ведаем, што рабіць з тэрарыстамі. У любы момант усё можа зноў знішчыцца. Но калі гэта здарыцца, мы не павінны дазволіць гэтаму нас забіць. Калі ўсё, што мы пабудавалі, ўсё, што мы пабудавалі, зламаецца, мы павінны зарабіць ўсё, што мы можам, каб гэта перабудаваць, залікаваць. І на гэтым усё. Джордж Батон нам піша. Несапраўдны мужчына Дрейк. Так. Дзіўны свет у краматорыі. Мабыць, гэта ўжо дзіўна, но ты не паверыш мне, Сэм. Я быў побач з краматорыем, яны знайшлі цела побач з станцыяй, і мы павінны былі яго зжэч. Так як у нас пакуль усё яшчэ няма службы знішчэння трупаў, мы не далі гэтую працу. Я выхожу наружу больш, чым іншыя, так што я быў не супраць. Ну і я не мог сказаць нет. Хтосьці ж павінен быў гэта зрабіць. Не значыць, што не значыць, што мне было не страшна. У меня ж няма здольнасці думс. Но цябе не павінны спецыяльныя сілы, калі пабачыш, што біці
побач. Або дзесьці ідуць за табой. Я проста хацеў зрабіць гэтую працу і павярнуцца дадому, но потым, калі адзін з них аказаўся побач, у мяне чуць сэрца не спынілась. Но нейкім чынам я дайшоў да крематорыя, не патрапіў на іх, і потым штосьці дзіўнае пачало здарылася. Я пабачыў гэтую зяючую рэч, як быццам промень. Я хацеў пабліжэй паглядзець, но я не хацеў рызыкаваць. Так што я хуценька оттуда сышоў, і я не магу спыніцца зараз і думаю аб гэтым промене. Праверь яго, калі ў цябе будзе шанец вярнуцца туды. Калі ласка, наведвайся да іх. Даражэнькі Сэм, цудоўныя навіны. Моя дачка выходзіць замуж. Мабыць, тебе было цікава, но мы з ёй насамрэч не па крові сваякі. Я ніколі не выходзіла замуж і ў мяне і не нараджала дзяцей. Я взяла яе да сябе 5 гадоў таму, пасля таго, як яе бацькі загінулі. Яна тады не гаварыла ні слова па-ангельскі, таму што яе бацькі японцы. Но мы справілись. Так смешна. Пакуль мы не сустрэліся, я думала, што я буду жыць да канца сваіх дзён адна. Но як толькі я яе пабачыла, гэта змянілася. Я ведала ў сваім сэрцы, што я павінна была абараніць яе. І быць упэўненай, што ніхто ёй не зробіць боляча. Но я сама ёй зрабіла боляча сваей оверапекай напрыканцы. Я спрабую зараз з ёй наладзіць стасункі, з ёй пакідаючы гнёздышка і вось гэтае ўсё. Я вельмі рада за яе. Усё, што я зараз магу зрабіць, гэта маліцца на найлепшае. Я буду удзячна, калі ты будзеш прыглядаваць за ёй і за яе мужам час ад часу і наведаваць іх. Проста, каб быць упэўненым мне, што ў іх все добра. Мы ажанілись, як справы, Сэм? Магчыма, ты больш чым 1000 міль ужо прайшоў. Намагайся не... Хай цябе гэта не спыніць. Я ўпэўнена, што цябе адзінока працаваць. Я хацела ўсё ж такі быць з табой на связі і каб ты ведаў, што мы ажанілись. Ведаю. Хто зараз у сучасным свеце хоча ажаніцца, так? Но праз хіральнае сеціва мы звязались з бацюшкай, і мы сказалі нашы гэтыя клятвы, і на гэтым усё. Глупа, мабыць, но спадзяюсь, што іншым прыемна ад гэтага. Ну, дзякуй за тое, што ты зрабіў гэта магчымым. Мы ў цябе ў далгу. І выкарыстоўвай капелюш з выдрай. Адказваць на імейлы таксама будзем. А можна? Нельга.
Нельга. Нельга. Не, на жаль, нельга. Мы прыходзім і, калі што, адказваем. Капелюш выдры, якой я зрабіла для сябе незвычайнай. Я сама яго тэставала. Калі ты яго адзяваеш, ты трансфармуешся ў выдру. І не толькі, я говорю не толькі пра знешнасць, ёй літаральна становішся адным з вадой. Я для сябе нават нашла лагатып Bridges. На яго замеціў. Гэта доказ таго, што ніхто раней нічога такога не рабіў. Я так рада, што я магу дапамагчы цябе з працай. Мы, людзі, павінны намагацца жыць у гармоніі з прыродай. Мы не выжывем доўга, калі мы будзем з ёй змагацца з натуральнымі рытмамі гэтага свету. Гэта тое, што я думаю. Таму я і пачала касплеіць. Я хацела страціць сябе ў персанажа і дазволіць персанажу захапіць сябе. Некаторыя людзі думаюць, што гэта проста дзіцячае жаданне апранаць гарную вопратку, но яны не бачаць суці гэтага. Гэта форма мастацтва трансфармацыі. Мы все павінны прыняць наша месца ў гэтым свеце. Быў час, калі я намагалась аддзяліцца ад яго, но пасля таго, як я сустрэла свайго каханага, мае вочы былі адчынены. І таму я вырашыла, што я падпішу новы кантракт з Брыджэсам і паглядзім, куды нас гэта прывядзе. Маці хіральнай мастачкі. Што ты думаеш пра хіральныя боты, якія тебе падаравала? Дзякуй за ўсё, што ты для нас зрабіў. Я думала, як цябе гэтыя боты, як яны трымаюцца. Моя дачка зрабіла іх, калі ты не ведаў. Я не ўпэўнена сама, як яны працуюць, штосьці пра хіральнае пакрыццё, якое робіць іх экстра моцнымі. Я раней сама хвалявалась пра хіральнае забруджванне, па праўдзе гаворачы. Так што я цябе не віню, калі ты не хочаш іх апранаць. Но гаворачы гэта, калі я ведаю штосьці пра цябе, Сэм, ты захочаш іх паспрабаваць хоць разок. Ты мне падаешся як хтосьці, хто каштуе практычнасць за бяспеку. Моя дачка зрабіла декалькі пар, ведаеш, яна незвычайная, не так ли? Ладно, калі захочаш іх паспрабаваць, распавядзі потым, як яны. Thomas Sutherland, come roar around the restaurant of your dreams. Ой, боже мой, яны там будуюць трек гоначны. Хей, Сэм, як справы, як дастаўкі? Паслухай, у меня для цябе кое-што важнае. І ты павінен гэта пачуць. З таго момента, калі я прыйшоў у гэты цэнтр дыстрыб'юцыі, я чуў чуткі про трек Мары. Я ведаю, пра што ён. Гучыць так, быццам там былі планы пабудаваць адзін такой побач з фермай часового дажджа. Ты ведаеш, не так ли? Падаецца, што ён быў заснованы
заснавальнік Fragile Express, гэта была яго ідэя. Так, бацька Fragile быў тым яшчэ вар'ятам, калі гэта датычыцца гонак. Хто ведаў? Ладно, ідэя таго, што гоначны трэк будзе прывабліваць людзей з Лейкнот, Сауфнот і іншых гарадоў. У гэтым была ідэя. Ну, некаторыя з мясцовых бункерных таксама прыйшлі паглядзець. Гэта была б тое яшчэ відовішча. Нават калі я думаю пра гэта, у мяне ідуць мурашкі. Ведаеш, пра што? Падаецца, яны пачалі і зрабілі добры прагрэс у будаўніцтве. Усе, хто працаваў разам, і яны змаглі пабудаваць тэрмінал у вельмі хуткі час. А потым, калі тэрарысты пачалі вось гэта ўсё, і ўсё пачалі знішчаць, усе забылі пра гэтую ідэю. І трэк Мары ніколі не стаў рэальнасцю. Гоначны трэк Мары. Магчыма, зараз гэта зменіцца, таму што мы змаглі мы атрымалі арыгінальныя дызайны, арыгінальны праект гэтага трэку, і больш таго, падаецца, што ўсё яшчэ можна яго пабудаваць. Так, проста занесі туды матэрыялы, і ўсё стане праўдай. А і тебе не патрэбна будзе там ездзіць у сваіх звычайных грузавіках? Не. І калі ты пабудуеш, будзе новая машына даступна для таго, каб пабудаваць, зарабіць родстер. Спачатку трэба пабудаваць гэты трэк у тэрмінале побач з фермай Таймфола і заданаціць матэрыялы патрэбныя. Удачы, Сэм. Блін, трэба было гэта туды зрабіць, калі это было. Ну, мы туды зараз паедзем. Дзякую за дастаўку прататыпа. Дзякую. Мы удзячныя. У нас усё яшчэ некалькі дызайнаў ёсць, над якімі мы працуем. У нас яшчэ ёсць некалькі дызайнаў, над якімі мы працуем, так што захадзі, каб паглядзець. Тебе гэта спадабаецца і будзе карысным. Замова, дастаўка для прэпера. Косплеерша. Ну, мы ўжо гэта выканалі. Жанк-дилер, металлоломщик, ізноў пра свой метал. Ну гэта мы ўжо зрабілі. Раней столькі людзей хадзіла ў кінотэатры. Я намагаюсь зараз пагуляцца з планшетам, якой ты мне прынёс. Такая маленькая танная рэч. І яна, магчыма, і ўсё ж такі яна можа адлюстроўваць розныя відэа і малюнкі, файлы, відэафайлы і малюнкі. З-за майго кантракта з Брыджэсам. Спадзяюсь, гэта можа быць карысным у нейкім выглядзе.
но сам опыт такой себе. Я так хочу побачыць зноў тыя дні, калі людзі шли массово у кинотеатры. Все смеялись разом, плакали разом, подпрыгивали от жахаў разом. Калі кино гэта было таким супольным досведам. Но потым прыйшла таранія планшетаў і мабільных прылад, і яно перарабіла тое, як медыа увогуле здымаецца. Все драматычныя планы, гэтыя блізкія планы і кліфхенгеры, якія зроблены для таго, каб ты проста націснуў кнопку і працягваў глядзець наступную серію. Бе. Гэта так далёка ад залатога века фільмаў, ад таго, калі сярэбраныя экраны правілі светам. Гаварю, я нарадзіўся не ў тым стагоддзі. Штосьці залішылась звонку Амерыкі. Сэм, дзякуй зноў. Ты нам дапамог тут з метастанцыяй, мы гэта цэнім. Хіральнае сеціва, яно неверагоднае. Ты можаш разлічваць на тое, каб працягнуць падлучаць іншых з Кюпідам. І ўжо хутка метэаралагічныя прагнозы ў сучасным у ріл-тайме, у сучасным часе будуць даступны па ўсяму кантыненту. У нас усё яшчэ няма ніякай ідэі пра тое, што робіцца ў іншых местах, но мы не тое, што многа можам зрабіць на гэты конт. І пакуль я за весёлкамі, або назіраю за весёлкамі, я спадзяюсь, што што аднойчы мы зноў зможам паглядзець за хмары. У гэта так цяжка паверыць, што зараз ніхто не ведае, што адбываецца на суседнім кантыненце. Магчыма, стрэндзінг знішчыў усе іншыя, акрамя Амерыкі. Магчыма, мы адзіныя, хто... Або, наадварот, магчыма, мы адзіныя, хто зараз тут у хмарах сидзіць, і пра каго ніхто нічого не ведае, а астатні свет працягвае жыць як раней. Або, магчыма, вся гэта уселенная знішчылась. І мы гэта ўсё, што тут зараз засталось. І мы проста на куске камня праз космас плывем. Ладно, гэта я проста тут пісьме такі. Нам усё ж такі трэба ведаць, што там звонку. І каб гэта зрабіць, нам патрэбна, каб ты падлучыў увесь кантынент да сецівя. Ты наша лепшая надзея, Сэм. Наша адзіная надзея, насамрэч. Фермер часового дажджу. Рабы клетчаткі, крупе. Даражэнькі Сэм, падаецца, што мы вырашылі... Мы, карацей, забралі зараз больш крупы, чым у нас ёсць месца. Нават наши боты уже не справляются.
Ты же выкарыстоўваеш зараз арэдэкаў, так? Наш сябар распрацаваў іх спецыяльна для нас, каб мы маглі аналізаваць нашы паля і абіраць лепшыя кропкі для наступнага пасева. Но мы загубіліся ў нашай тэрарыстычнай атакі на Мідлнот-Сіці. Усё яшчэ мы можам паручыцца за тое, як палезна нам усё гэта. Карацей, паспрабуй іх выкарыстаць. Мы тут немного пачыталі і дадумалі, што ж рабіць з нашым ураджаем. І мы пачыталі гісторыю увогуле фермерства. Ведаеш, што дакладна тое, што мы зараз вырошчваем, гэта арыгінальна пайшла крупа з сярэдняга ўсходу. Так, но пакуль нашыя продкі не пачалі яе вырошчваць, не прывезлі яе сюды, не пачалі яе вырошчваць тут, яна стала нашай. Яна ператварыла нас з паляўнічых у фермераў за адну ноч, змяняючы эвалюцыю ўсяго чалавечаства. Homo sapiens спыніліся і аселі ў адным месцы і пачалі выращваць і збіраць яду, а не ганяцца за ёй па всяму кантыненту. І з гэтай стабільнасцю прыйшло грамадства, культура, рэлігія. Всё за круп. Но гэта ўсё не ў адзін бог. О, не. Гэтыя раслінкі, яны збеглі ад нас як бандзіты. Гэтая сярэднеўсходняя трава пачала распаўсюджвацца на ўсе чатыры бокі свету. І можна сказаць, што нават гэта яна выкарыстала нас, а не мы яе. Некія навукоўцы так і гавораць, што мы сталі рабамі крупы або пшаніцы. Што ты думаеш на гэты конт? Мы зноў станем зараз рабамі? Спадзяюся, што не. Ой, боже, снова. Ты павінен знайсці мой куб. Сэм, ты чалавек, пра якога ўсе гаварят, чалавек, якой збірае кубы, і фанат Half-Life і Портала. Насамрэч, таму я цябе і пішу. Я страціў, карацей, зноў ён страціў куб, не знова, эксперыменты, бла-бла-бла. Боты, дроны, машыны, т.т. Карацей, ён проста выходзіць і робіць свае эксперыменты звонку, і таму ён губляе гэтыя кубы. Дзесьці северо-захад ад цэнтра поўнач-захадзе ад цэнтра дыстрыб'юцыі. Падаецца, што местныя мулы яго захапілі. Я ведаю, дзе ён будзе. Паверні яго, мала часу засталось. Дзед, зноў дзед.
перабудуеш шашы, перабудуеш Амерыку. Я бачу, што зноў боты тут ходзяць. Спадзяюсь, дарогі ўсё яшчэ. І дарогам ужо лепей і лепей. Раней тут былі хайвеі і іншыя шашы везде. Но потым была адна мацярынская дарога, хтосьці яе называў так. Гэта тая, якую людзі выкарыстоўвалі, каб патрапіць на захад. Яны па ёй ішлі да сваіх мар. Перабудуй дарогі, і ты перабудуеш гэтыя мары, не так ли? Гэта старая амерыканская класіка. Вера ў поспех і квітненне, і тое, што гэта ў кожнага, кожны можа так зрабіць себе. Магчыма, я не веру ў UCA і ваш план па перабудоўлі, но ты, наконец, можаш зрабіць гэта рэальнасцю, каб гэта ўсё працавала. І калі ў тебя атрымаецца, то я вып'ю за цябе 100%. Окей, дзед. Ой, Томас Сазерленд. Эй, Сэм, людзі тут чакаюць. Карацей, не забывай, што трэба хутка дастаўляць, каб атрымаць S-ранг і запіс аб тым, што прэміум дастаўка была ажыццёўлена. І кліенты будуць рады. Твоё цела таксама, я ведаю, тут пракачка на гэтым завязана. Твоё цела таксама будзе мацней ад гэтага станавіцца, у тебя будзе больш стаміны, ты зможаш дольш трымацца. Дольш бегчы, вось гэта ўсё і затрымліваць дыханне. Розныя рэчы. Дзякуй. Принеси мне мой часовы дождь, кур'ер. Дзякуй за тое, што ты карыстаешся ботамі, дастаўшчыкамі. Піва. Я яму ўжо гэта прынесла, всё. Боты тут, но добра ли гэта? Сам той бот, якой ты нам прынёс, ён тое ж капрызны. Ён усё ўлічвае. Тып груза, мясцовасць, па якой ён ідзе, і разлічвае самы хутчы маршрут кожны раз. І калі ён сустракае біці, тады нам не трэба хвалявацца наконт войдаутаў, выбухаў. І калі мы зможам навучыць іх, як працуюць мулы, магчыма, гэта... Магчыма, яны нават змогуць іх абыходзіць. І гэта значыць, што все рыскі з выкарыстаннем людзей-кур'ераў могуць быць у мінулым. Ужо тады, мабыць, не будзе гэтага. Не будзе патрэбна, каб ты сам сваё жыццё рызыкаваў сваім жыццём. Магчыма, тебе трэба ўжо пачаць планаваць гэтыя... Господи, пенсію. Ну і гэта да найлепшага, спадзяюсь. Усё заставіць, усё залішыць ботам аўтаматыкі. Но не гэта ли прывяло да сіндромаў дронаў, не так ли?
Лепей пакуль будзем усё яшчэ выкарыстоўваць людзей, каб ім было што рабіць. Таксама з машынамі раней. Усім падабались самакіруючыя аўтамабілі, но калі запытаеце мяне, чалавеческая рука на гэтым коле кіраўніцкім, я ўжо забыла, як гэта будзе па-беларуску. Гэта найлепшае, не так ли? Ура! Мы дачыталі. Все, мой голас ужо здаецца. Мануал, я просто... Мы не будем гэта все мануалы, падказкі чытаць. Просто каб прыгоженька было. Все, у нас тут няма... Ой, блин, музыка скончилась, треба было включить. Ну ладно. Все, скончилась музыка і сканчивается стрим. Усё, дзякуй всем за прагляд, дзякуй крывчанкі за гіфты, дзякуй за подписки. Прабачце, вы упали. Ой. Дзякуй фаловерам всем за гэты стрим. Дзякуй за рэйды, Рудзі і боже мой, Энгри Ральф. Дзякуй вялікі. Вось. І сустрэнемся. Усё ўжо, 7 гадзін стрима тебя не устраивае? Тын. Якой кароткі. Просто ён дысканектнуўся. Дабраныч, патата. Скаймаркі, калі што, ёсць запісы стрымоў на ютубе. Можаш паслухаць. Да пабачэння, Мэндрейк. Все, да пабачэння всем. Заўтра Ой, не заўтра. Паслязаўтра, магчыма. Хаця, не, заўтра не буду стрыміць. Не хачу. Дабраныч. Все, па-па.